155-й дзень пасля абвяшчэння прэзідэнцкіх выбараў Беларусі трывае пратэст. Ён жыве у танцах суседзяў, у дваровых маршах, у снегавіках з чырвонымі шалікамі. Пра тое, як трансфармуецца беларускі пратэст, сёння працягнем назіраць мы ў нашым традыцыйным нядзельным маршы. Валера Руселік. І таксама Юлія Лабанова. Вітаем спадарства. Так, конечно, вітаем. І на пачатку давайте зірнем разам, як выглядаюць пратэставыя акцыі, якія адбываюцца ў апошнія дні на гэтых выходных у дварах. Ужо зараз вашай увазе. Мы переможем, чудо будет! Камвольны камбінат, заводскі раён, Ангарскае ўручча. Гэтыя раёны Менска ўжо з раніцы выйшлі на маршы, таксама Фаніпаль, Магілёў, Наваградах. Вядома, што там людзі прайшліся з пратэстамі. Ну а як выглядае сітуацыя ў сталіцы? Мы запыталіся ў нашага менскага корэспандэнта Алеся Сіліча, які ўжо зараз з намі на відэасувязі. Алесь, вітаем цябе. Добрый день. Алесь, распавядзі, калі ласка. Дзе ты знаходзішся, так, і што адбывалася ці адбываецца цяпер? Я адмыслова не выходзіў на вуліцу, стаю ў сваім двары, бо беларускі пратэст зараз сышоў з вуліцы, зайшоў у двары. І вось ззаду вы бачылі тумба, там напісана 3%, там крыху збоку, значыць, мусорныя бачкі, на якіх напісана БТ і ОНТ. Это вось такая зараз форма беларускага пратэста. І, дарэчы, дзіўна, што мы можам з вами размаўляць і бачыць адзін аднаго ў нядзелю, бо мінчане і беларусы ўжо прывыклі к таму, што у нядзелю інтэрнэту ў Беларусі няма, але зараз все ж таки ён да нас вярнуўся. І хочу сказаць, што я сёння праехаўся па горадзе ў 11 гадзіне. Спецтэхнікі я не ўбачыў, то бок перасталі ўжо улады прыганяць сюда міліцыю, спецтэхніку, бо пратэст сапраўды сышоў з вуліц у двары і прыняў такі партызанскі характар. Беларусы рэшце сталі сапраўднымі партызанамі. Я не лічу, што градус пратэста ён знізіўся. Я лічу, што проста не хапае некай такой запалкі, некай нагоды для таго, каб людзі зноў выйшлі на вуліцы. Ось, напрыклад, палітолог Мацкевіч, Владимир Мацкевіч прапановвае вярнуцца Святлане Ціхановскай у Беларусі. Это можа быць стаць такой нагодай, такой запалкай. А пакуль такая форма дваровая. Дарэчы, за апошні год вельмі ўзмацнілася роля
воля і сила мясцового так званого самакіравання. То бок ствараюцца некія такія чаты закрытыя, і людзі запрашаюцца. Но вельмі цяжка здагадацца, дзе будзе наступная акцыя, тому што гэта некія такія мясцовыя чаты. Не кожнага туды пускаюць. Напрыклад, тут учора я быў сведкам такой акцыі незвычайнай калядкі на вуліцы Цэгладзе ў Менску. І адразу да мяне аднесліся падазрона, пакуль я не прадставіўся, што я з Белсата. Калі з Белсата, значыцца, все ўжо сталі са мной размаўляць. І такія вось акцыі, яны нібы ўжо не заўсёды праходзяць сімволіка, праходзяць, але это нагода людзям сустрэцца, абмеркаваць. І калі я запытаўся іх, таму што людзі вешалі лентачкі на дрэва, якія жаданні вы сабе пажадаеце, значыцца, і все гаварылі адно абсалютна, што у нас усіх адно жаданне. Это змена ўлады, это ШОС, это стоп-таракан. І вот эти настроі, яны вот у душах людзей пануюць. І вот пра некаторыя акцыі я сам бачу з інтэрнэта, таксама як і вы, напрыклад, у маіх цёзках Сілічах прайшла такія танцавальныя флешмобы. Так, Алексей, пра гэтую акцыю, вось пра калядную акцыю, пра якую ты распавёў, мы абавязкова яшчэ пакажам у нашым эфіры. Таксама вядома, што, так бы мовіць, свае шэсці ладзяць сілавікі, то бок рэйды па дварах. Ці назіраў ты сёння сілавікоў, якія прагульваліся і шукалі пратэстоўцаў? Сёння не назіраў, таму што у маім двары сёння пратэстоўцаў не было, але ў мінулую нядзелю было вельмі шмат патрулёў міліцэйскіх менавіта, бо это былі міліцыянты, апранутыя ў адзету міліцыянтаў з дубінкамі, і яны па трое хадзілі такімі тройкамі па дварах. Сёння вось я з раніцы пакуль што не бачу гэтых патрулёў. Але гэта вот такая рэалія, которая з'явілася літаральна на мінулую нядзелю. То есть люди уже пачынаюць ловіць, они разумеюць, што пратэст перайшоў у двары, і яны пачынаюць уже шукаць, где ачаг, каб выклікаць амап, напэўна. То бок такія вот пошукі вядуцца ў дварах, таму што сёння сапраўды людзі пратэстуюць літаральна ў сябе дома. Алесь, яшчэ такое пытанне, бо звычайна, калі мы разглядаем пратэсты, назіраем, абмяркоўваем іх, то неяк міжволі атрымліваецца, нібыта ёсць вось народ з аднаго боку, з іншага боку улады, узурпатар улады разам з сілавікамі, і ўсё, два лагеры варожыя, але напэўна ж, ёсць частка людзей, якія актыўна не падтрымліваюць пратэсты, але яны не з'яўляюцца там сілавікамі ці чыноўнікамі. Ці ў дварах заўважныя гэтыя людзі, як адбываецца паміж імі камунікацыя і прыхільнікамі пратэстаў, ці гэтая камунікацыя, яна мірная, як вось гэта адбываецца? Ці можна гаварыць, што ёсць нейкі раскол, варажнейшы, альбо вось на такім побытавым узроўні нема такой нейкай эскалацыі, нейкага канфлікту. Як твои назіранні? Ведаеце, што таксама мы сталі больш сябраваць суседзямі, мы з многімі пазнаёміліся. Дзякуючы этой палітычнай сітуацыі мы сталі такой адной сям'ёй. І шчыра скажу, у нашых дварах, хаця это Заводскі раён, які, можа, не заўсёды лічыцца такім палітычна актыўным, але у меня няма ніводнага я бацькі у знаёмых. То бок яны, можа, дзе-то хаваюцца, можа, яны ушли ў некае падполле. Я не ведаю. Тое, што я бачу ў інтэрнэце, там некія вот эти іхныя акцыі, мне здаецца, это нейкі спектакль, тому што у жыцці яны не сустракаюцца проста. І вот эту агрэсію, я бачу, нейкі дзед накідаваўся на доктара, таксама ў інтэрнэце, а у жыцці я з гэтым не сустракаюся. Я лічу, што сапраўды вот это сведчанне таго, што на баку сёння Лукашэнкі яўная меншасць. Таму што гэтыя людзі, якія сёння выступаюць, можа, ім плоцяць за гэта, но у нас у раёне іх няма проста. Яшчэ такі момант, калі зараз мы гаворым пра пратэсты, і відавочна масавасць зменшылася, актыўнасць таксама яна набыла нейкія іншыя формы, менш публічныя. Ці можам мы гаварыць, што сёння, акрамя пратэстаў, у беларускім грамадстве адбываюцца таксама нейкія іншыя працэсы, вось тое ж самае выбудоўванне гарызантальных сувязяў, нейкія стваральныя моманты, то бок, калі публічна было сказана, што масавыя пратэсты, яны зараз на такой паўзе,
з-за рэпрэсіяў, з-за ковіду, гэтак далей, то нічога не спынілася, папросту зараз месца іншым працэсам. Калі так, то якія гэта працэсы, паводле тваіх назіранняў? Я лічу, што летась Беларусь змянілася назаўжды. Ніколі ўжо не будзе руха назад. Гэты трыгер, ён пераключыўся, і людзі ўжо не ўспрымаюць больш уладу, як яны, можа быць, успрымалі там год таму ці 10 гадоў таму. Бо тады была, можа быць, значная частка насельніцтва, яна ўспрымала гэту ўладу як некую легітымную. Цяпер да ўлады стаўленне это проста ось некія бандыты, крымінальнікі, якія там падманулі насельніцтва на выбарах і так далей. Беларусь змянілася назаўжды. І я яшчэ раз паўтаруся, я лічу, што сёння народ, конечно, ушоў з вуліц пратэсных вот этих выступленнях, як ты сказаў, за ковіду, за рэпрэсію, але ён вернецца. Трэба проста некая запалка, некая моцная нагода. Як я ўжо сказаў, напрыклад, там вяртанне Ціхановскай ці нешта іншае. І людзі зноў выйдуць. Я гэта ўпэўнены, таму што гэты настрой, ён застаўся, ён у душах, і людзі ўжо не ўспрымаюць гэту ўладу як легітымную ўладу. І ніколі ўжо не будуць успрымаць яе таковой. Алесь, пакуль ты адказаў, за тваёй спіной праехаў сіні бус, і так вось аўтаматычна сціснулася штосьці ў вачах. Можа, добра, што ты не бачыў. Паслухай, разом з я на сіні колер таксама рэагую. У меня тоже сціснулася, но я подумаў, што трэба працягваць гаварыць, бо я бачу, все ж таки Пежо. Гэта бачыш, я бацькі рэагуюць на спалучэнне белага і чырвонага колераў, а мы, простыя беларусы, рэагуем ужо на сіні колер і вось на асобныя віды транспарту. У іх бусы не толькі сінія, ёсць і белыя, ёсць розныя каляр. Канешне, але гэта ўжо такі... Але мы адразу бачым, адразу мы на іншае глядзім у Менску. Это таніраванае шкло і адсутнасць нумароў. Гэта ўжо адназначна. Альбо хуткая дапамога, ўжо глядзім, ці ёсць нумар вот там пераднія дзверы, таму што калі няма, гэта ўжо менты. І адразу трэба утекаць. Ну, гэта ўжо такія назіранні, можна сказаць, жыцця пад акупацыяй. Яшчэ хацеў, вось, назіраючы за тым, што адбываецца ў цябе за спінаю, там дзеці гуляюць, і былі паведамленні, у тым ліку і ў міжнародных, у замежных медыях, рэпартажы вось пра Беларусь, пра сітуацыю ў нас, пра тое, што у дзяцей нават гульні змяніліся, і яны гуляюць, як раней, у нашым з табой дзяцінстве там гулялі у немцаў і там саветаў, там рускіх, то зараз былі паведамленні, што гуляюць у дэманстрантаў і у амапаўцаў. Ці ёсць штосьці ў тваім двары такое, вось гэта, ну, такія навінкі рэаліяў нашых беларускіх, ці неяк змяняюцца паводзіны людзей, у тым ліку дзяцей? Ну, мне цяжка судзіць, таму што мои дзеці уже даволі вялікія. Я тут как бы не контактую с детьми зараз, это уже, ведаеце, просто падыходзіць да дзяцей і размаўляць, это уже как бы не вельмі бяспечна, потому что это могут успрыняць по-рознаму. Ну, я думаю, что гульні змяніліся. Мы бачым, напрыклад, з'явілася у крамах адзенне амапаўца альбо адзенне міліцыянера з наручнікамі. То бок раз это продаюць, напэўна, гэта хтосьці набывае гэтыя рэчы. І яшчэ хочу адзначыць такую рэч, вот ты мне не задаў пытанне пра гэта. Я таксама сачу за міжнароднай прэсай, у меня шмат сяброў, калегаў, сярод калегаў у Бельгіі, напрыклад, і такога асвятлення, якое мае Беларусь зараз, конечно, ніколі не было. Бельгійская газета «Де Стандарт» піша літаральна, ну, ледзь не штотыдзень пра Беларусь, нейкія артыкулы, там інтэрв'ю і гэтак далей. Вось недавно выйшла артыкул пасля зліву размовы былога кіраўніка КДБ Зайцева са спецагентамі, выйшла даволі вялікі артыкул у газеце «Де Морген». Сёння сапраўды Беларусь на павестцы дня у міжнароднай прэсе. Асабліва, зноў такі узгадываю, недавно вярнуўся з Брусселя, дзе ўручалі прэмію Сахара беларусаў. Такой уваги сёння до Беларусі ніколі не было. І, конечно, все жадаюць нам, все переживаюць, і все хочуць, каб урэшце прыйшлі перамены в нашу краіну. Ты ведаеш, Алесю, калі размаўляюць два журналісты, то не дзіва, калі прадказваюць пытанні, якія могуць быць у размове. У мне, уласна, было гэтае пытанне да цябе наконт увагі да Беларусі міжнароднай, і мы яшчэ будзем сёння пазней з табой, канешне, звязвацца, але на гэты момант літаральна адно пытанне, бо калі ты сказаў, што тэма Беларусі не сыходзіць, ці можна сказаць, што тэматычна увага да Беларусі змянілася, бо калі мы памятаем гарачая фаза пратэстаў, то там распавядалі пра пратэсты, пра то, якія беларусы мірныя пратэстоўцы. Зараз
пра што асноўнае гавораць пра Беларусь у міжнароднай прэсе? Ну, зараз я ж кажу, што... Это прырода лукашызму, вось, раскрываюць яе, ці як? Ну да, вось, калі ёсць нейкая інфармацыйная нагода, напрыклад, вось гэты зліў гэтай размовы кіраўніка КДБ, і пра гэта ўсе пішуць, таму што гэта скандал. Не прынята на Захадзе, в Европе, каб палітык, там больш кіраўнік дзяржавы даваў даручэнні кагосьці забіваць. Это скандал, гэта ганьба, пра гэта, конечно, пішуць. Это жах просто, людзі не могуць гэта паверыць. Альбо нейкія такія вось нагоды, напрыклад, уручэнне прэміі Сахарова. Альбо вось я дапамагаў перакладаць, рабіць пераклад размовы з бельгійскай маёй калегі, з кіраўніком этой Байпол, этой арганізатаркай, якая збірае інфармацыю пра злачынствы рэжыму. То бок, якая-то інфармацыйная нагода, і пра Беларусь пішуць. І, конечно, пішуць больш, чым пра іншыя нашы краіны-суседзі, таму што всі суперажываюць, таму што абмяркоўваць гэты беларускі ноу-хау, гэтыя вот мірныя пратэсты, якія мяняюць увесь час сваю форму, але не заціхаюць. Такой вось, ведаеце, энтузіязму, конечно, может быть, у сусветным вопыце нават і няма. Это Беларусь вот придумала такое, что уже протестуют снеговики, это просто какой-то, ну, смех, когда там приезжает милицейский там какой-то там люди и разбурают снеговиков, ну, это просто смешно. И про это так само пишут, и про это вешают, бо это нонсенс. Так, сапраўды, конечно... Дякую, Алесь. Сапраўды, вельмі і крэатыўныя пратэсты, і вельмі такая сапраўды смешная рэакцыя сілавікоў, якія прыязджаюць і змагаюцца з паветранымі млынамі, так бы мовіць, так з тымі самымі снегавікамі і з тымі самымі балонікамі, напрыклад. Алесь, дзякую табе за размову. Яшчэ будзем звязвацца з табою сёння. Гэта быў Алесь Сіліч, з намі наш калега на відэасувязі з Менску. Ну, а пакуль мы размаўлялі, да акцыі далучыўся Лебядзін. Гэта раён Менску. Таксама там выйшлі з бела-чырвона-белымі сцягамі і пракрычалі «Жыве Беларусь». Праваабаронцы, валанцёры паведамляюць пра, прынамсі, 3 затрыманых асобаў. Іх адвезлі ў Ленінскі раус. Но мы будзем працягваць сачыць за развіццём сітуацыі, наколькі гэта магчыма, бо, натуральна, беларусы працягваюць партызаняць, ладзяць свае акцыі неяўна, каб не апынуцца затрыманымі. Ну і, уласна, ці варта выходзіць на пратэсты такім чынам, ці варта працягваць хадзіць па дварах, і ці, можа, варта змяніць фармат. Пра гэта мы запыталіся ў жыхароў Менску. Давайте зернем іх адказы. Я думаю, менять формат надо уже. В любом случае. Ну, как власти предлагают. Собрание, общее обсуждение, ну, наверное, в таком формате. Ну, не во дворах, не ломать ничего, не бить. Варто протягивать, а як и... Я пока не понимаю, как, но... Знаете, я не лидер, но я готов поддержать население, готов поддержать хорошую идею. Я за перемены, скажем так. Все начинается с внутреннего, именно волны, как бы здесь. И чем больше людей будут здесь показывать то, что остаются недовольные, хотят люди перемен, тогда будут подключаться люди за пределами территории Беларуси. Поэтому я думаю, что нужно продолжать, нужно выходить. И люди активно выходят в целом. Как-то все в патовой ситуации. Вообще нужна третья сторона, мне кажется, на переговорах. Може, треба якийсь другий формат, але які, ну, на жаль, я не ведаю. Але протести, на мій погляд, повинні протягуватися, тому що те, що відбувається в нашій країні, це, ну, за некими рамками понимания, сумления. Надо как-то, не знаю, каким-то образом достучаться до власти, чтобы она услышала народ и поняла, что так, как есть, уже как бы продолжаться не может, а каким образом это лучше до властей довести, ну, я считаю, что надо как-то над этим поразмышлять. Ни к чему пока к хорошему этого не приводит. Пока что это только одно и то же. Одни протестуют, других закрывают, ловят. Никакой реакции от правительства нету. В лучшую сторону ничего не меняется. Я против протестов, против
несанкционированных митингов. Я за стабильность. Мне не нравится то, что происходит. Калі мы дадзімся зараз, то нічога з гэтага не выйдзе, і ўсе гэтыя людзі, якія зараз сядзяць у турме, то іх жертвы будуць напрасны. Ну, спадарства, гэта было меркаванне жыхароў Менска. Як бачым, некаторыя выказваюцца за змену фарматаў, тым не менш, пакуль, што гэта адзіны магчымы фармат пратэсту, дваравыя. Зрэшты, наколькі адзіны, гэта таксама можна паразважаць. У тым ліку спадарства можам разам з вамі паразважаць. Можаце дасылаць нам паведамленні і смс у студыі, таксама і пісаць нам у Тэлеграм, і дасылаць і меркаванні, таксама навіны будзем іх абмяркоўваць разам у жывым эфіры, у тым ліку вось пра формы пратэсту. Здаецца, галоўна, каб было жаданне штосьці рабіць і пратэставаць, а форму пратэсту нават кожны можа сам абіраць, улічваючы, што ў нас такого лідарства асаблівага і няма. Спадарства, вось уласна наконт нашага тэлеграму. Можете дасылаць, калі маеце цікавую інфармацыю, фота, відэа нам у Тэлеграм, Белсат бот, таксама праз смс, вайбер па нумары, які бачыце на сваіх экранах. Ну, а ўжо зараз маем невялікі ролик адмысловы, яшчэ раз такое тлумачэнне, як з намі кантактаваць. Захвочваем вас, спадарства, дасылаць навіны, таксама ваши, магчыма, фотаздымкі і відэа з акцый, з перформансаў. Як гэта рабіць у кароткай відэаінструкцыі. Маеш навіну? Падзяліся з намі праз чат-бота ў Тэлеграме. Зайдзі ў Тэлеграм. Разгарні канал Белсат і націсні зверху на назву. Абяры Белсат-бот і дашлі паведамленне. Яшчэ адзін раён, Каменная Горка, далучылася да сённяшніх маршаў, да сённяшняга пратэсту. Ну, а спадарства, тым не менш, наперадзе нас чакае усебеларускі народны сход, і вось усе дэлегаты, якія будуць браць у ім удзел. Павел Латушка, кіраўнік народнага антыкрызіснага кіравання, паабяцаў, што яны будуць унесеныя ў адзіную кнігу рэгістрацыі злачынстваў і таксама будуць далучаныя да санкцыйных спісаў. Прынамсі, гэтыя асобы будуць пададзеныя ў еўразвяз як кандыдаты на ўнясенне ў санкцыйныя спісы. Чым жа нам пагражае усебеларускі народны сход? Пра планы аб новым вялікім марша, таксама лавіне санкцыяў і прагнозах на 2021 з Паўлам Латушкам паразмаўляў наш калега Ігор Кулей. Давайце зірнем. Всебеларускі народны сход, які так званы мае адбыцца ў лютым месяцы. Гэта таксама на парадку дня. І мы кажам пра тое, што гэта не канстытуцыйнае мерапрыемства, што гэта фактычна спроба канстытуцыйнага перавароту ў нашай краіне, калі самі дэпутаты абіраюць дэлегатаў, тых жа дэпутатаў, калі дзяржаўныя чыноўнікі самі абіраюць дзяржаўных чыноўнікаў, калі парушаецца закон аб масавых сходах, калі парушаецца канстытуцыя, калі ёсць пагроза фактычна канстытуцыйнага пераварота, якая можа прывесці да крымінальнай адказнасці ўсіх тых лиц, асобаў, якія будуць абраны на гэты так званы усебеларускі народны сход. І мы, конечно, будзем планаваць нашу парадак дня. Мы будзем прапаноўваць грамадству сапраўды арганізаваць рэальны народны беларускі сход, калі менавіта людзі, не чыноўнікі, не дэпутаты, не прадстаўнікі нелегітымнай сістэмы, дыктатарскай сістэмы, якая створана ў нашай краіны, будуць адкрыта гаварыць і будуць выпрацоўваць стратэгію і тактыку далейшага развіцця нашай дзяржавы. Гэта важнае пытанне. Важнае пытанне адзіная кніга рэгістрацыі злачынстваў. Мы павінны ўзмацняць працу над гэтай кнігай, мы павінны звяртацца да нашых грамадзянаў. Калі ласка, упісвайце факты злачынстваў, якія былі здзейснены ў адносінах да вас. Сведкі, якія сталі сведкамі, перадавайце гэту інфармацыю, рэгіструйце ў адзінай кнігі рэгістрацыі злачынстваў. Гэта вельмі важна з пункту гледжання фарміравання спіска асобаў, якім будзе забаронены ўезд на тэрыторыю розных краінаў свету. Гэта будзе важна для крымінальных
расследаванняў пазней у новай свабоднай Беларусі. Для нас вельмі важна выкарыстоўваць далей механізмы інструментарый санкцыйны Еўрапейскага саюза і акта аб дэмакратыі, які дае беспрэцэдэнтныя магчымасці на сённяшні дзень менавіта прадстаўнікам урадаў гэтых краін. Калі паглядзім на акт аб дэмакратыі, то кожны дзяржаўны чыноўнік, незалежна ад таго, ці займае ён высокую палітычную пазіцыю ў сістэме ўлады, нават шараговы чыноўнік будзе прыцягнуты да адказнасці, калі ён парушае заканадаўства. Там, дарэчы, упісваецца і патэнцыйная адказнасць расійскіх партнёраў за тое, калі яны будуць рабіць крокі накіраваны на тое, каб атрымаць у кіраванне на актывы нашых прадпрыемстваў, калі яны будуць пазбаўляць элементаў дзяржаўнай незалежнасці нашай краіны. Гэта вельмі важныя інструменты стрымання з боку расійскіх уладаў негатыўных крокаў з пункту гледжання беларускага грамадства. Мы гатовы размаўляць з Расійскай Федэрацыяй, але гатовы гаварыць пра гэта адкрыта, шляхам дыялогу, і калі расійскі ўрад зразумее, што трэба мець размовы і праводзіць размовы не з легітымным дыктатарам, а менавіта з беларускім грамадствам, якое не пагодзіцца ўжо ніколі, каб ім кіраваў менавіта той чалавек, які здзейсніў такую колькасць злачынстваў. На жаль, пакуль у Крамлі няма ніякага, я бачу, разумення таго, з кім, што трэба весці дыялог адначасова, можа, ў два накірункі, альбо толькі з беларускім грамадствам. Я бачу, што яны пакуль размаўляюць толькі з Александром Лукашэнкам. Але давайте вернемся да ўсебеларускага сходу, таму што гэта ініцыятыва даволі... Тут два пытанні ў мяне. Першае, гэта вы папярэджваеце гэтых дэлегатаў пра крымінальную адказнасць. Кажаце пра спробу пэўнага нават канстытуцыйнага перавароту, так? Вам не здаецца, што гэта тая ж самая фармулёўка, якая была выкарыстана рэжымам супраць сябраў каардынацыйнай рады? Вы ўваходзіце ў прэзідэнт? Не здаецца, бо мы ніколі не ставілі пытанне пра дзяржаўны пераварот, пра канстытуцыйны пераварот. Мы заўсёды казалі пра тое, што каардынацыйная рада – гэта платформа для дыялога, якая забяспечыць у адпаведнасці з дзеючым заканадаўствам выкананне волі беларускага народа. Бо воля беларускага народа была выказана 9 жніўня на выбарах прэзідэнта. І прэзідэнтам не быў абраны Лукашенко. Прэзідэнтам была абрана Светлана Ціхановская. Была сфальсіфікаваны вынікі гэтых выбараў, і гэта засведчана абсалютна ўсімі. Пазней адбываліся злачынствы. Злачынствы ўжо пачалі адбывацца нават напярэдадні выбараў, калі ўсіх кандыдатаў, прабачце, перасадзілі ў турмы. Злачынствы пазней былі на вуліцах гарадоў Беларусі. Практычна усюды, дзе адбываліся акцыі пратэсту, былі здзейснены злачынствы менавіта гэтай сістэмы. Так што параўноўваць гэтай сітуацыі абсалютна немагчыма. Мы сёння кажам, што тыя людзі, якія будуць абраны дэлегатамі, фактычна будуць рабіць спробу легітымізаваць гэта ўсё. Фальсіфікацыю выбараў, злачынствы. Но як можа быць сітуацыя, калі дэпутат Палаты прадстаўнікоў ведае пра факты забойстваў у Беларусі, ніводнай крымінальнай справы не распачата, а ён маўчыць. Ён як бы забыўся пра гэта. Як мне здзіўляе сітуацыя, калі хтосьці з каментатараў на дзяржаўных тэлеканалаў да гэтай пары кажуць, а я гэта асабіста не бачыў, што трэба асабіста было стаяць побач з Старайкоўскім. А это іх любімая фармулёўка. Да, гэта разлічана на людзей вельмі нізкага інтэлектуальнага ўзроўню. Пераймацца не варта, яны заўсёды так кажуць. Следства разбярэцца, мы высветлім, але следства, як бачым, нічога не высвятляе ўжо вельмі доўга. Гаспадар Павел, а якая ваша пазіцыя народнага антыкрызіснага ўпраўлення, як павінен гэты сход выглядаць, альтэрнатыўны? Я думаю, што на сённяшні дзень рэальна казаць пра інтэрнэт-платформу, якая б дала магчымасць абраць прадстаўнікоў беларускага народа з розных куткоў Беларусі, з розных раёнаў Беларусі, якія менавіта прадстаўлялі бы грамадства, беларускі народ, і маглі выказваць менавіта тое, што сёння турбуе і хвалюе беларусаў. Праз гэтую інтэрнэт-платформу арганізаваць сапраўдны беларускі сход, на якім бы маглі быць прынятыя рашэнні. Зразумела, што яны будуць мець у нейкім сэнсе дэкларатыўны характар, але ўсё ж такі важныя рашэнні з пункту гледжання далейшых перспектыў развіцця нашай краіны як сёння, так і ў будучым. Мне здаецца, што гэта важна зрабіць, каб паказаць уладзе, што яна працягвае менавіта рэалізацыю варыянта захопу ўлады неканстытуцыйнымі метадамі. Мне прыходзілася прымаць удзел у усебеларускіх сходах. Я ведаю, што гэта
гэта абсалютная калька са з'ездаў камуністычнай партыі Савецкага Саюза. Гэта адзін у адзін. Ёсць адзін прамоўца, ёсць вызначаныя па спісках дадатковыя прамоўцы, пазней все прымаецца аднагалосна. Запальваецца лампачка апладысменты, калі трэба апладысменты рабіць. Нават працягласць можа быць акрэслена. Так, дакладна. Калі яна гасне, то значыць, трэба скончыць. Вось вы кажаце, што зараз узганяеце... Абавязкова яшчэ канцэрт адбудзецца пасля гэтага. Яшчэ будзе пачастунак, і кожны атрымае падарунак, які будзе каштаваць. Мне заўсёды задаюся пытаннем, ну добра, калі прыедуць гэта так званыя дэлегаты з Мінска, а калі яны прыязджаюць з раёнаў, яны як з працы будуць заходзіць? Яны за свой кошт будуць браць? Вось калі яны за свой кошт, можа яны аплочаць транспарт. Вось гэта таксама заўсёды ўзнікае пытанне, чаму дзяржава выдаткоўвае вялікія грошы на бессэнсоўныя праекты? Вы памятаеце, калі пачатак быў вось гэтай... Хіба што гэта ўжо было пасля выбараў, Александр Лукашенко зрабіў гэты ў Менску праўладны мітынг, на які звозілі з розных рэгіёнаў. У той жа дзень адбыўся адзін з самых вялікіх мітынгаў, 200 тысячаў выйшла ў Менску, так, яны сабралі 1010 праўладны гэты мітынг. Але мы папрасілі нашых калегаў, каб яны пайшлі ў Берасці, мы ведалі, што будзе цягнік патаемны, які не быў у раскладзе, што ў гэты цягнік вось гэтых людзей запіхаюць, і яны паедуць з гэтымі, значыцца, сцягамі на гэты праўладны мітынг. І раніцай прыйшлі зняць гэта, і нам удалося гэта зазняць, і сапраўды з пакетамі людзі выходзілі, хутчэй за ўсё ім пачастункі раздавалі, проста іх цэнтралізавана падвезлі аўтобусамі, паставілі цягнік, якога не было ў раскладзе, яны зайшлі і паехалі ў Менск. Даволі заканчваючы вашае пытанне, якія бліжэйшым часам варта было бы прыняць крокі, рэалізаваць крокі, вось мы кажам таксама пра пратэсную актыўнасць, дваравую актыўнасць. Яна паказвае, што яна існуе, яна не сціхае, людзі выходзяць, і вялікая павага менавіта гэтым людзям, які, не гледзячы на надвор'е, на пераслед, на тое, што ў адносінах шмат каго ўжо здзейснены рэпрэсіі, ці ёсць патэнцыйная пагроза, але яны выходзяць. Гэта вялікі дзякуй гэтым людзям. Але нам варта рыхтавацца да вялікага беларускага маршу супраціву. І гэта мы павінны зрабіць дзеля таго, каб дасягнуць нашай мэты. Я думаю, што мы будзем планаваць такі марш. Ну, я не магу сказаць, ці ён адбудзецца бліжэйшым месяцам ці 2 месяцаў, але тое, што такой марш павінен адбыцца ў Беларусі, напэўна. Але ведаеце, шмат, калі вы ўжо вярнуліся да гэтай тэмы, шмат хто з назіральнікаў таксама, яны кажуць, што гэта ж ужо пройдзены этап маршы. Людзі паказалі, нас вельмі шмат, нас у Менску выходзіць там 250 000, так, можа выйсці на вуліцы Менску. Гэтыя маршы не вядуць да пэўных нейкіх зменаў. Яны зараджаюць гэтых людзей, так, яны паказваюць, што нас шмат, але мы гэта ўжо паказалі. Але давайте паглядзім на іншую сітуацыю. Калі б адбываліся гэтыя маршы ў жніўні, не была тая сітуацыя, якая ёсць сёння ў Беларусі, у эканамічным характары. Калі бы сёння ўлада пачала аналізаваць рэальны эканамічны стан у Беларусі, конечно, яна можа абвінаваціць, што вінавата ў гэтым апазіцыя. Але прабачце, санкцыі дэ-факта яшчэ не пачалі дзейнічаць. Дэ-юра яны прынятыя, але дэ-факта яны яшчэ не пачалі сваю дзейнасць на рэалізацыю у адносінах да суб'ектаў гаспадарання ў Беларусі. Таму эканамічны цяжкі стан гэта віна менавіта ўлады. З іншага боку, будзе патэнцыйная ўгроза ўзрастання гэтых санкцый з пункту гледжання Еўрапейскага Саюза, з пункту гледжання Злучаных Штатаў Амерыкі і тых краін, якія далучаюцца да гэтай санкцыйнай палітыкі. Павялічваецца колькасць асобаў, якія унесены ў спісак асобаў, якім не пажаданы знаходжацца на тэрыторыі Еўрапейскага Саюза. Падаюцца крымінальныя справы ў адносінах пераследу тых, хто здзейсніў злачынства на тэрыторыі Беларусі. Адбываецца актыўная праца з дзяржаўным апаратам. То есть ужо сітуацыя не тая, якая была ў апошнія месяцы ў Беларусі. Таму мне падаецца, што арганізацыя такога марша у канкрэтны момант, калі ўлада яго і не будзе чакаць, калі вось будзе база пад яго ўжо іншая, яна будзе мець гэты эфект. Зноў жа такі, улада не ведае, у якім стылі мы прапануем гэты марш. Так што гэта таксама павінна быць нечаканым для ўлады. Улада, яна можа рыхтавацца сколькі заўгодна, але яна не будзе гатова да такога сцэнару развіцця падзей. Зноў жа такі, мы бачым сітуацыю, што пасля ўсіх тых абвінавачанняў у адносінах да Лукашенка, пасля публікацыі тых аўдыёзапісаў, якія ўспаміналі, ён становіцца ўсё больш і больш таксічнай асобай. Я ўвогуле сабе не уяўляю, хто будзе паціскаць яму руку.
у свеце пасля гэтага? Даволі цяжка уявіць, што нават будзе яшчэ чарговае ацяпленне, як гэта здаралася нават пасля вось тых забойстваў. Зноў-такі, мы можам с вами пагадзіцца з тым, што палітычныя зняволеныя знаходзяцца ў турмах Беларусі. Мы можам спакойна жыць, хадзіць па вуліцах і не думаць пра тое, што людзі зараз фактычна іх забіваюць у гэтых турмах, іх гвалт у адносінах да іх ажыццяўляць. Я думаю, што мы ніколі з гэтым не пагадзімся. Дакладна. Адзінае, што маршы хіба што не дапамогуць вось проста так самі па сабе іх вызваліць, хаця я думаю, што мы прапануем нестандартны варыянт. Тое, што вы кажаце, так, там ёсць пэўныя сюрпрызы і пэўныя таксама адхіленні ад таго, што было раней, канешне ж. Дарэчы, вы узгадалі пра санкцыі, і калі чытаць галоўныя тэзісы праграму народнага антыкрызіснага кіравання, у вас адзін з самых галоўных пунктаў гэта вось якраз таксама санкцыйны ціск на Беларусь у тым сэнсе, што вы збіраеце інфармацыю, перадаеце яе і дамагаецеся таго, каб рэжым меў менш фінансавых магчымасцяў. Вось у гэтым сэнсе 21 год як будзе выглядаць? Калі я пра гэта думаю, у мяне такі эпітэт малюецца. Каток гэтых санкцыяў, ён рухаецца вельмі павольна, але ён ужо едзе. І вось ён як бы вельмі хутка і ў гэтым годзе ўжо можа наехаць на Беларусь. Ці гэта так, ці ўсё ж такі гэта яшчэ больш далёкая перспектыва? Не, я думаю, што бліжэйшым часам мы будзем працаваць вельмі актыўна над 4-м пакетам санкцый Еўрапейскага Саюза, і мы каардынуемся тут усе ініцыятывы, палітычныя цэнтры, і штаб Светланы Ціхановскай, і антыкрызіснае ўправленне, і наша дыаспара за мяжой, нашы народныя пасольствы. Другой момант – гэта амерыканскія санкцыі, які акт ужо прыняты, але дэ-факта яны не пачалі дзейнічаць. І зразумела, што адбудуцца першыя крокі пасля ўступлення ў пасаду новага прэзідэнта Злучаных Штатаў Амерыкі. І калі мы уважліва прачытаем менавіта гэты акт аб дэмакратыі, мы зрабілі ўжо поўны аналіз гэтага дакумента і апублікуем бліжэйшым часам, то там прадугледжваецца неспатыкальны да гэтай пары інструментарый магчымага выкарыстання з боку адміністрацыі Злучаных Штатаў Амерыкі санкцыйнай палітыкі ў адносінах да рэжыму ў Беларусі. Вельмі важна зразумець, што і мы казалі пра гэта неаднойчы, што акно магчымасцяў было адкрытае. Яно можа трошкі яшчэ засталося нейкіх пару міліметраў, калі санкцыі дэ-факта не ўступілі ў жыццё. І калі ёсць яшчэ магчымасць прайсці праз сітуацыю дыялога і выйсці з гэтай сітуацыі, калі павінны адбыцца новыя выбары ў Беларусі і павінна ўсё пайсці на дэмакратычны шлях. І тут вельмі важна, мне падаецца, і нашы кантакты як з Еўрапейскім Саюзам, так са Злучанымі Штатамі Амерыкамі, так і з Расійскай Федэрацыяй, як яны бы цяжкімі бы і не казаліся нам на сённяшні дзень. І менавіта праз гэты інструментарый міжнародных пасярэднікаў усё ж такі я буду паўтараць гэты тэзіс, выкарыстоўваючы АБСЕ, якому старшынствуе зараз Швецыя, якая неабыякова ставіцца да сітуацыі ў Беларусі. Мы можам шукаць таксама магчымасці да рэальнага ўвядзення санкцыйнай палітыкі Еўрапейскага Саюза і ЗША па вырашэнню гэтай сітуацыі. Калі гэта не атрымаецца, то ёсць толькі адзін інструментарый міжнародны. Гэта сапраўды санкцыі, дадатковыя элементы, гэта поўная ізаляцыя рэжыму, і гэта ўсё будзе мець плён. Я ў гэтым абсалютна перакананы. Ведаеце, Александр Лукашенко ж таксама не сядзіць са складзенымі рукамі, ён спрабуе штосьці рабіць. Ведаеце, што бізнэсоўцы пэўныя выслізнуліся ў 3-м пакеце санкцыяў з-пад гэтых санкцыяў, але сёння таксама стала вядома, што... Я не стаў бы пераацэньваць. Я не лічу, што гэта зроблена менавіта Лукашэнкам. Я думаю, што гэта менавіта самімі бізнэсоўцамі. Так што давайце не пераацэньваць яго магчымасці ў Брусэлі ці ў Вашынгтоне. Яны мінімізаваны. Я таксама маю на ўвазе, што яны выслізнулі. Хоць грамадства, прынамсі беларускае, частка грамадства лічыць іх таксама адказнымі за тое, што адбываецца ўнутры краіны. Але гэта не так істотна. Александр Лукашенко спрабуе таксама гуляць у сваю гульню супраць санкцый. Вось сёння стала вядома, што магчыма будзе ў Беларусі адменена смяротнае пакаранне. Нават увесну можа Палата прадстаўнікоў прыняць такі закон. Вядома, Александр Лукашенко далей гэта можа зацвердзіць. Гэта тая карта, якую Еўрапейскі звяз вельмі даўно прасіў як бы разыграць. Александр Лукашенко трымаў да лепшых часоў, бо гэта быў вельмі моцны аргумент, якога дамагаліся ўсе.
То бок ці такія крокі і вось такія інструменты, іх шмат у Александра Лукашенко, ён можа разыграць нейкую сваю тут стратэгію і абысці гэтыя санкцыі, ці, напрыклад, і ўвогуле іх не будуць уводзіць, дзякуючы таму, што ён будзе пэўныя крокі рабіць. Закладнікі, якіх ён узяў, я па-іншаму не магу назваць тое, што адбываецца, бо і мае калегі з Белсату таксама зараз дзве нашыя каляжанкі сядзяць, ім пагражае да 3 гадоў турмы, плюс журналістка Кацярына Барасевіч з Тутбая. І мы павінны сёння выказваць менавіта журналістам асаблівыя словы падтрымкі. Мы памятаем гэтую трансляцыю Кацярыны Андрэевай, калі мы ўсе глядзелі прамы эфір з плошчы Пераменаў. Гэта у маёй свядомасці застанецца ўжо на ўсё жыццё. Гэта закладнікі, і Александр Лукашенко, выпусціўшы іх у адпаведны момант, адпаведна падабраны момант, можа пазбегнуць далейшых санкцыяў. Можа быць такая дамова. Вы не лічыце, што так можа адбыцца? Я думаю, што гэта яшчэ раз падкрэслівае фальшывасць гэтага чалавека, гэтай асобы. З аднаго боку ён гандлюе людзьмі, якія знаходзяцца закладнікамі, як вы правільна сказалі, у турмах Беларусі. З другого боку ён забівае людзей і не пачынае ніводнай крымінальнай справы. З іншага боку ён нібы робіць крок, каб адмяніць смяротнае пакаранне ў Беларусі. Гэта ўсё ж такі зноў падкрэслівае фальшывасць гэтага чалавека. Гэта вельмі важнае рашэнне, зразумела, калі будзе адменена смертнае пакаранне, смяротнае пакаранне ў Беларусі, але гэта не здымае з парадку дня сённяшняй унутры і знешняй палітычнай сітуацыі ў Беларусі, у адносінах да Беларусі пытанне забойстваў, гвалту і злачынстваў, якія здзейснены ў адносінах да грамадзянаў Беларусі. І гандаль людзьмі тут адбывацца не можа. Калі хтосьці з краінаў заходніх будзе дабівацца, напрыклад, звальнення толькі грамадзян сваёй краіны, ці не будзем называць гэтыя краіны, гэта таксама будзе выглядаць хутчэй за ўсё як гандаль людзьмі, бо атрымліваецца сітуацыя. Для нас важна звальненне кожнага чалавека, але немагчыма тут вырашаць пытанне па прынцыпу, калі гэта мой грамадзянін, яго звольнілі, то мы ўжо і не бачым праблему ў адносінах да Беларусі. Тое, што забітыя, тое, што сядзяць палітычна зняволеныя ў Беларусі, гэта ўжо праблема ўнутры Беларусі. Да? То есть тут катэгорыі людзей нельга разглядаць з пункту гледжання іх грамадзянства. Так і ў гэтай сітуацыі расследаванне ўсіх злачынстваў, усіх забойстваў у Беларусі павінна адбыцца. І не будзе з'яўляцца гэта аргументам для міжнароднай супольнасці. Я перакананы, што гэта перадумова для спынення санкцыйнай палітыкі ў адносінах да Лукашэнкі. Ведаеце, я, можа, вам уже апошняе пытанне задам. Першым пунктам, які стаіць у вас у праграме народнага антыкрызіснага кіравання, гэта абарона беларусаў ад рэпрэсіяў. Вось якім чынам вам удаецца ці не ўдаецца гэта рабіць? Вы лічыце, што ёсць нейкія інструменты, якія вам дазваляюць сёння зменшаць гэтыя рэпрэсіі, можа, ці залагоджваць? Ну, зразумела, што ўсе інструменты знаходзяцца менавіта ва ўлады, якая выкарыстоўвае весь махавік рэпрэсіўнага апарату ў адносінах да грамадзянаў Беларусі. З нашага боку мы не маем такі інструментарый, мы будзем гэтымі рэалістамі гэтай сітуацыі. Мы можам дапамагаць тым людзям, які знаходзяцца ці выязджаюць у сувязі з пераследам, рэпрэсіямі па-за межы Рэспублікі Беларусь, якія патрабуюць тут дапамогі. Зразумела, што створаны адпаведныя цэнтры і ў той жа Польшы, ў іншых краінах, якія аказваюць такую дапамогу грамадзянам Беларусі. Можам аказваць дапамогу атрыманні віз, калі гэта пільныя справы і трэба дапамагчы людзям. Мы звяртаемся з такімі просьбамі да Міністэрства замежных спраў іншых краін. Мы можам аказваць агульную прававую дапамогу, даючы, можа, нейкія рэкамендацыі, інфармацыю на гэты конт. Казаць, што мы маем інструментарый дапамагчы кожнай канкрэтнай асобе, на жаль, у нас няма на гэта ні арганізацыйных, ні фінансавых магчымасцяў. Будзем рэалістамі. Ну і давайте на 21 год прагноз ад Паўла Латушкі. Мы ў гэтым годзе пераможам, ці нам прыйдзецца яшчэ чакаць? Я перакананы, што ў гэтым годзе, бо вельмі шмат будзе імпульсаў, трыгераў, як гэта зараз прынята казаць, якія будуць вельмі дэструктыўна працаваць у адносінах да рэжыму, які ў Беларусі. Такімі трыгерамі, безумоўна, будзе так званы Усебеларускі народны сход. Трыгерам, безумоўна, будзе санкцыйная палітыка з боку Еўрапейскага
Еўрасаюза і пачатак санкцыйнай палітыкі з боку Злучаных Штатаў Амерыкі. Трыгерам будзе пагаршэнне эканамічнай сітуацыі ў нашай краіне. Гэта трыгерам будзе і адносіны расійскай улады. Як бы гэта не хацелася Лукашенку, як бы не казаў, што яны разам з Пуцінам, все ж таки это будзе імпульсам, які будзе безумоўна ўплываць на Лукашэнкі. І галоўным трыгерам, галоўным імпульсам гэта будзе грамадства. Нязгода грамадства з тым, каб ён працягваў выкарыстоўваць уладныя інструменты на тэрыторыі Беларусі. Так што я веру ў тое, што ў гэтым годзе мы пачнем будаваць новую Беларусь. Дзякую вам вялікі за гэтую размову. Дзякуй вам. Локальныя маршы пратэсту працягваюць праходзіць у розных раёнах сталіцы, таксама ў іншых гарадах Беларусі. Каменная горка выйшла з чырвона-белымі сцягамі і з лозунгам «Далучайся». Таксама вядома пра шэсце у Ждановічах і ў Маладзечні. Ну і таксама патрулююць сілавікі, так, Валер? Вядома, што на вуліцы Ясеніна, Каліноўскага дакладна там бачылі патрулі сілавікоў. У Лебедзіным, не гледзячы, дарэчы, на гэтае шэсце там адбылося, не гледзячы на тое, што ўсё ж такі раён пільнавалі сілавікі. Ну і таксама на момант хацеў прачытаць адзін з каментароў у нас на стріме у Ютубе, якраз адносна пратэстаў. СК піша пра тое, што форма пратэста правільная, реакция на него есть, просто всем хочется быстрее, а это не так просто, но вода камень точит. Есть вось каментары такие. Дзякуй за іх. Ну і працягваюцца таксама крэатыўныя акцыі, перформансы, танцы. Ну вот таксама сёння вельмі незвычайная акцыя прайшла у касцёле святога Францішка Азійскага ў Новай Баравой. Там вольны хор зладзіў, заспяваў калядкі, таксама пагоню, сцяг і магутны Божа. Усе гэтыя песні прагучалі хорам. Гэта была вельмі прыгожая акцыя. Ну а цяпер ужо у нас на сувязі, з намі на сувязі Франак Вячорка, дарадца Святланы Ціхановскай ў міжнародных справах. Вітаем, спадару Франак. Першае пытанне такое. Напярэдадні святаў Святлана Ціхановская заклікала беларусаў, не заклікала выходзіць, дарэчы, на акцыі. Што змянілася цяпер? Ці ёсць нейкі план? Ці як бачыць барацьбу з рэжымам у 2021? Святлана Ціхановская заклікала і заклікае кожны дзень. Практычна кожную суботу адбываюцца сазвоны са дварамі, дзе ўдзельнічае больш за 50 двароў Менску і рэгіёнаў. Я прызнаюся, учора сам паўдзельнічаў у гэтым, і гэта надзвычай цікавае відовішча, калі людзі збіраюцца па хатах, у дварах, на вуліцы, нехта ў пад'ездах, па 5, па 10, 20 чалавек і задаюць пытанні палітычным лідарам і раяцца, што рабіць далей. Расказваюць пра свае пляны, а таксама пытаюцца, вось якія там дасягненні на міжнароднай арэне, на палітычнай арэне. Такая камунікацыя ўжо працягваецца некалькі месяцаў у форме такой каардынацыі двароў і палітычных лідараў. І яна дае свой плён. Людзі адчуваюць падтрымку, палітычныя лідары атрымліваюць фідбэк. Але да вялікіх маршаў, я думаю, што мы вернемся праз некалькі тыдняў, калі трошкі пацяплее. Магчыма, пад канец лютага, магчыма, пачатак сакавіка, калі гэтая хваля нацыянальных маршаў зноў успыхне, і тады ўжо Лукашэнку мала не пакажацца. Франі, паслухай, ведаем, што і Лукашенка таксама з сваімі сілавікамі, яны рыхтуюцца якраз да вясны, да магчымай вось новай, куды большай хвалі пратэстаў масавых. Яны кажуць нават пра магчымую гарачую фазу, ледзьве не абвяшчаючы вайну беларускаму народу. Але гаворка вось пра гэтае рыхтаванне да масавых пратэстаў, ці ідзе гэтае рыхтаванне і з другога, з іншага боку. Калі так, то ці можна гаварыць пра тое, што менавіта рыхтуецца, альбо калі нельга гаварыць, то ці можна хаця б тэарэтычна сказаць, да чаго варта падрыхтавацца пратэстоўцам вось за гэты час такого часовага, можна сказаць, зацішша ад масавых пратэстаў? Сапраўды гэта так. Лукашенка вядзе ўжо вайну, вядзе, пачынаючы ад жніўня, супраць беларускага народа. Людзі вымушаныя самаарганізоўвацца хто як можа. І вось гэтыя дваровыя супольнасці, якія зараз перараслі ў супольнасці міжраённыя, гэта спосаб самаарганізацыі людзей, каб пратэст быў больш моцны і больш бяспечны. Вы бачыце, што ўжо цяпер менш затрыманняў на акцыях. Чаму? Таму што людзі мяняюць час збору, таму што яны ствараюць адмысловыя сакрэтныя
спецыяльныя чаты, дзе спачатку абгаворваюць тактыку, а толькі потым выносяць гэтае рашэнне на ўжо больш шырокія чаты. Дамаўляюцца з іншымі раёнамі, каб гэтыя акцыі, гэтыя маршы маглі злучыцца ў нейкім месцы. Дамаўляюцца на нейкую тэматыку, дамаўляюцца пра супольны пашыў сцягоў, плякатаў. Мы бачым, што яны выдумляюць новыя формы. Сёння, напрыклад, у некалькіх раёнах зрабілі масавае вывешванне сцягоў у пэўны час, што ані камунальнікі, ані міліцыянты не могуць зрэагаваць. Наша ж задача дапамагчы ім гэтую працу зрабіць больш структурнай і больш бяспечнай, каб як можна менш людзей трапляла за краты і каб як можна больш людзей адчувалі сябе ўпэўнена і выходзілі на вуліцу. Мы дапамагаем ім інфармацыяй, камунікацыяй. Я думаю, што неўзабаве дапаможам таксама і нейкімі сродкамі сувязі, каб людзі маглі выходзіць, камунікаваць нават у выпадку адключэння інтэрнэту. Для гэтага мы працуем актыўна з замежнымі ўрадамі. Франя, яшчэ такое пытанне. Апошнім часам вось гэтыя месяцы, вось гэтае зацішша, таксама вось гэты іншы бок Лукашэнкі актыўна выкарыстоўвае і для прасоўвання тактыкі, якой карыстаўся 26 гадоў да гэта. Падзяліць усіх, перасварыць міжсобку, і зараз мы таксама можам назіраць і з'яўленне там цэлай хвалі новых псеўдаблогераў, якіх яшчэ пару месяцаў таму ўвогуле не было, а тут раптам яны з'яўляюцца, і асноўны лейтматыў у іх гэта паліваць брудам, у прыватнасці штаб Святланы Ціханоўскай, таксама выклікаць недавер да фондаў салідарнасці, якія сёння дапамагаюць сотням і тысячам беларусаў. Вось гэтая хваля, ідзе яе цяжка не заўважаць, але ўсё-такі ці заўважаецца гэтая хваля у штабе Святланы Ціханоўскай, ці варта гэтаму супрадзейнічаць неяк, альбо не варта якраз энергію забіраць ад рыхтавання да працягу рэвалюцыі вось яшчэ на вайну з гэтымі вось траянскімі канямі, на твою думку? Сапраўды ідзе такая віртуальная барацьба. Паводле нашай інфармацыі арганізаваны штаб віртуальных ябацек. Частка з іх супрацоўнічае з аператыўна-аналітычным цэнтрам пры прэзідэнце. Частка з іх наймалася нейкім чынам асобна па нейкіх іншых каналах. Але ўсё гэта па факце праца спецслужбаў. Што яны робяць? Яны запускаюць інтрыгі, запускаюць чуткі, сеяць недавер, убіваюць кліны, кажуць, што штабы не працуюць, адарваліся ад людзей, усе перасварыліся, фонды не плацяць грошы, усіх прадалі, рэвалюцыю злілі і так далей. Нельга на гэта паддавацца, нельга гэта пашыраць. Заўжды трэба шукаць пацвярджэнне інфармацыі, наколькі магчыма. Дзякаваць Богу, зараз ёсць прамая камунікацыя і з офісам Ціханоўскай, з каардынацыйнай радай, дзе можна праверыць, атрымаць адказ. Ёсць вось гэтыя супольныя сазвоны, штотыднёвыя, з дварамі, ініцыятывамі, стачкомамі, лекарамі, медыкамі. І вельмі важна удакладняць. Ці можам мы супрацьстаяць? Можам. Калі мы будзем пашыраць аб'ектыўную інфармацыю, калі мы будзем пашыраць інфармацыю з такіх рэсурсаў, як Белсат, Наша Ніва, Радыё Свабода, Еўрапейскае радыё для Беларусі, Тутбай, Куку, усе тыя, хто правяраюць інфармацыю перад публікацыяй. Вельмі важна удзельнічаць у дыскусіях, вельмі важна спыняць троляў, вельмі важна баніць правакатараў, каб яны не засмечвалі правакацыямі інфармацыйную прастору. Памятаем, што сапраўды супраць нас вядзецца добра арганізаваная інфармацыйная барацьба, мэта якой нас дэмаралізаваць. Так давайте не дазволім ворагам гэтага дасягнуць. І апошняе, Франі, удакладненне таксама, якое выцякае з папярэдняй і пытання, і адказу. Як бы ты ацаніў, наколькі захоўваецца сёння адзінства ў шэрагах пратэстоўцаў? Вельмі шмат груп пратэстоўцаў цяпер ёсць, і ёсць тыя, хто больш радыкальныя, больш актыўныя дзеянні, пачынаючы да супрацьстаяння сілавікам ці акты сабатажу. Ёсць больш лагодныя групы, якія праводзяць такія схаваныя сакрэтныя перформансы, флэшмобы, танцы Іерусаліма. Многія з іх канкуруюць паміж сабой за медыйную увагу ў першую чаргу. Але я б сказаў, што на 80% яны давяраюць
адно аднаму. Заўжды будуць складанасці ў адносінах. Гэта ж групавая дынаміка. Людзей вельмі шмат, людзі вельмі розныя. Усе бачаць па-рознаму нашу перамогу і нашыя тактыкі. Але давайте не забывацца, якая галоўная мэта. Давайте не забывацца, што самае важнае – это спыніць гвалт, вызваліць паплечнікаў з турмаў, дабіцца адстаўкі Лукашэнкі і правядзення новых выбараў. Калі мы не будзем забывацца пра мэту, то не будзе ніякіх сварак і ніякага недаверу. Цяпер студзень, люты – гэта самы дэпрэсіўны, апатычны час. Холадна, мы пакуль што не правялі гэтыя выбары. Лукашенко, здаецца, трошкі аднавіў свае сілы. Так складана, але давайте не губляць сілы духу, быць аптымістычнымі, верыць, давяраць адно аднаму, абавязкова падтрымліваць на гарызантальным узроўні сваіх паплечнікаў і тых, хто ў бядзе. Ну, гаспадару Франак, таксама Павел Латушка анансаваў вялікі марш беларусаў. Ці да гэтага мае дачыненне таксама каманда Святланы Ціхановскай, ці гэтае дзеянне было скаардынавана? Мы абмяркоўвалі ўжо даўным-даўно ўзнаўленне вялікіх маршаў і з Паўлам Латушкам, і з усімі іншымі палітычнымі лідарамі. Як толькі будзе адпаведная нагода, гэта можа адбыцца на пачатку сакавіка, можа быць на пачатку лютага, а можа быць 25 сакавіка, такі марш будзе праведзены. Марш будзе праведзены пад слоганам «Мы вяртаемся на вуліцу», горад наш. Ён будзе адбывацца, хутчэй за ўсё, і ў Менску, і ў вялікіх гарадах. Але гэта ўсё будзе падрыхтавана, анансавана, і гэта ўсё будзе часткаю вялікага супольнага пляну дэмакратычных сіл, які будзе прэзентаваны неўзабаве. Дзякуй вялікі Франак. З намі на сувязі быў Франак Вячорка, прадстаўнік Святланы Ціхановскай, дарадца Святланы Ціхановскай ў міжнародных пытаннях. Дзякуем за эфір і спадзяемся да хуткай сувязі з вамі зноў у нашых наступных нядзельных стрымах. Гаспадарства, самае галоўнае, напэўна, з размовы захоўваем адзінства, не паддаемся на самыя розныя правакацыі. Памятаем, ёсць фільтр урэшце рэшта, бо спікераў зараз шмат. Напэўна, галоўны фільтр – гэта актуалізацыя і патрабаванне, выкананне патрабаванняў, народных патрабаванняў, гэта вызваленне палітвязняў усіх, гэта, канешне, спыненне гвалту супраць беларусаў і таксама дабівацца сыходу Лукашэнкі і правядзення новых сумленных выбараў. Гэтыя патрабаванні ныне страцілі сваёй актуальнасці і, напэўна, і застаюцца на павестцы дня. Гэта такі вось маячок. Ну, ёсць і іншыя спробы ціску на рэжым. Таксама вось прапанова перанесці чэмпіянат свету па хакеі з Менску. Дарэчы, Лукашенко ўжо выказаўся на гэты конт. Маўляў, нам усё роўна, мы не парымся. Падставаў паводле яго для пераносу чэмпіянат свету па хакеі з Менску няма. І гэта з ягонага пункту гледжання будзе вялікім сорамам, калі ж усё ж такі такое рашэнне будзе прынятае. Хаця мы ўсе памятаем усе ягоныя істэрыкі, як толькі былі нейкія рашэнні, звязаныя з спортам, Лукашенко закатваў адразу істэрыкі, ён пачынаў там абзывацца і гэтак далей. І трэба цудоўна разумець, што парыцца ён вельмі моцна, і гэтыя санкцыі, яны маюць такі уплыў на яго асабіста, улічваючы вось яго псіхалагічную спецыфіку. Лукашэнкі. Гэта вельмі моцна б'е па ягоным самалюбстве, асабліва хакей, нейкія вось такія рэчы. Так, улюбёны від спорту, які ён сам гуляе, то я думаю, што гэта ён все ж такі крыху лукавіць, калі кажа, што яму ўсё роўна. Так, гаспадарства, а мы вяртаемся да нашых пратэстаў і, уласна, вось наконт таго развагі, якія ўвогуле формы пратэстаў могуць быць. Ну, напэўна, кожны абярэ такую форму, якая пасуе яму найперш. Таксама заўсёды можна дамовіцца з сваімі найбліжэйшымі паплечнікамі, адзінадумцамі, зладзіць штосьці супольна. Вось у прыватнасці, глядзіце, напярэдадні ў сталіцы на вуліцы Чыгладзе, гэта Фрунзенскі раён Менску, адбылася, можна сказаць, вось адна з такіх прыхаваных акцыяў пратэсту ў выглядзе калядак на дрэва. Пасля традыцыйнага калядавання, збірання цукерак, падарункаў ад суседзяў. Напрыканцы акцыі вешалі не толькі чырвона-белыя стужкі
як звычайна. Вось каб не прыцягнуць увагу гэтых сілавікоў з вельмі ўнутраных органаў. Але ў гутарках з нашым карэспандэнтам жыхары раёну распавялі пра свае асабістыя жаданні. Перамены ў краіне, справядлівыя выбары, спынення гвалту і, уласна, прагуляўся з калядоўнікамі разам і наш карэспандэнт Алеся Сіліш, з якім мы размаўлялі сёння і паразмаўляем таксама цягам выдання. Ну а зараз дваравыя каляды вашай увазе. И соседи, и друзья, все мы рады здесь всегда. Каледа, Каледа, славный праздник в холода. Праздник этот самый длинный, он веселый и старинный. Наши предки пели, ели, веселились 2 недели, наряжались и шутили, праздник ждали и любили. Так давайте же сейчас встретим мы его у нас. Идут каледовщики, встречайте их дружно! Попрыгаем, и ножками подрыгаем, и ручками потопаем, и ножками потопаем. Качаем, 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 и больше пить не будем, больше не будем. Что это с тобой случилось? Ой, так сильно танцевала, так далеко ходила, так устала, больше не могу. Козочка, как же мы без тебя? А что же тебе надо? Ну, овса немножко, да колбаски, да салка, ну, может, чего-нибудь, чтоб сил подкрепить мои. Давайте угощать нашу козочку. Козочки, дайте что-нибудь, козочки. Ну, иди сюда, не Неси, вот сюда мешочек. Угощайся, козочка. Спасибо большое. Угощайся. Ну, всю. Подумайте о том, что бы вы хотели пожелать. Самое-самое лучшее, самое сокровенное. И ваши мысли обязательно сбудутся. Так, еще раз. Дарэчы, сабачка ў сённяшняй свяце адзін з самых галоўных герояў. Яе клікалі тут не раз уже. Так, собачку. Собачку уже кликали, скажите? Не знаю. Привет! Какое вы задание? Все тут однольковое, одно жадание на всіх. Ви ж ведаєте, якое? Ну, стоп таракан. Каб збылося. В гэтым годзе абавязкова. Ну и все за это. А у вас какое задание? Ну-ка скажите мне. Чтоб он сдох, мы же сказали уже. А? Чтоб он сдох. Шос. А вы чего хотите? Чтобы у нас все получилось. Чтобы справедливость вас засловала. А я Мишку Плюшова хочу. А вы что загадали? Все то, что у всех. Что? А нельзя озвучивать желания. Окей. Кому вынется, тому сбудется. Давайте все становимся в круг. Не минуется. Вот сейчас наша цыганка нам и погадает. Долго позимуем. А кто вы у нас, расскажите? Я звездоноша. Я солнце, символ головный. Ось калядная зорка, якая символізує адраджэнне сонця. За добробыт, багацце, в наступным годзе. Галоўны персонаж на калядах, до речі, самый сакральный лічыцца.
Ось. А у вас жадання є? Ви загадали? Так, конечно, у нас усіх одно жадання, це саме головне. Все, пошли домой уже. А давайте побегаем. Иди ко мне, иди ко мне. Какие красивые косы у нас получатся. Вероника, пускай побегает. До конца, до конца. Давай, мы проиграем. Давайте, у них уже большая коса. Бегайте, бегайте, бегайте. До конца, давай, беги. Поднимаем. Осторожно, теперь вы, давайте. Переходи, давайте, неважно. Отлично, у мальчиков даже лучше. Як азначылі калядоўшчыкі, удзельнічкі сённяшняга свята, сёння жаданне ва ўсіх адно. І прыходзіцца вось так вот маскіравацца, праводзіць такія вось вулічныя святы дваровыя, і нават лентачкі вешаць, не толькі бел-чырвона-белыя. Усё, каб не прыцягнуць увагу хлапцоў з невядомых унутраных органаў. Алесь Сіліч, Мінск, вуліца Чыгладзе. Спадарства, і працягваем наш эфір з такого нагадвання пра кошт і гэтых стрымаў, і нагул працы незалежнай журналістыкі паводле Беларускай асацыяцыі журналістаў. Прынамсі, 8 нашых калегаў знаходзяцца сёння за кратамі ў палоне Лукашэнкі. У тым ліку гэта і нашыя калегі з Белсату, гэта Катя Андреева, таксама Даша Чульцова. Яны былі затрыманы яшчэ 15 лістапада. У часе працы яны стрымілі, але сядзелі, нават не былі на акцыі, былі дома, і вось там уломваліся да іх, іх затрымалі і абвінавацілі, што яны там ледзьве не галоўныя арганізатары беспарадкаў, пратэстаў у Беларусі. Так, стрым з акцыяй памяці Бандарэнкі правадзілі са двара пераменаў з дому жыхароў, куды, уласна, і варваліся сілавікі, забралі нашых журналістак. А цяпер следства па справе Кацярыны Андрэевай, імаверна, завершанае. Пра гэта паведаміў муж журналісткі Ігор Ільяш. Ён напярэдадні атрымаў ад Кацярыны ліст з жодзінскай турмы. Нагадаю, што адвакат у справе Кацярыны Андрэевай і знаходзіцца пад падпіскай аб неразгалошанні інфармацыі, і таму нават сваякам паведаміць, на якой стадыі знаходзіцца справа журналісткі, немагчыма. Ну і спадарства. У хуткім часе Кацярыну чакае этапаванне ў Менск. Усе падрабязнасці паспрабуем даведацца, уласна, у мужа Кацярына пасля невялікай эцюды пра нашых журналістак. Час ад часу мы былі вымушаныя класціся на падлогу, бо сюды свяцілі сваім святлом, нейкім пражэктарам і запускалі неаднаразова дрон. Страшно, правда? Дякую вялікія за ваш каментар. Вось такая смелая женщина. Очень любим, спасибо вам огромное. Я только о вас с лучшей подругой говорила по телефону. Спасибо вам за то, что... Дякую вялікія. Я себе сказала, что я буду трымацца. Я вытрымаю, дзеля маёй працы гэта таго заслугоўвае. Калі ў адной частцы вёскі ляжыць асфальт, то тут застацца ў сухім абутку не атрымаецца.
калі прыйшла ў Мінск, яна просто вырашыла, а я хочу паспрабаваць там здымаць нешта. І натуральна у яе ўсё добра атрымоўвалася, бо я ведаю з таго, як яе калегі, каліжанкі адзываюцца яе працы. Ну што ж, ужо зараз наш калега, журналіст, а таксама муж Каці Андрэевай, Ігор Ільяш з намі на сувязі. Ігор, вітаем цябе. Вітаю. Магчыма, нейкая новая інфармацыя ёсць ад Каці, магчыма, таксама і ад Дашы, которая з'явілася за апошні дзень. Не, за апошні дзень новай інфармацыі не было, але я думаю, што інфармацыя, якую вчора стала вядома наконт Каці, што яе чакае ў хуткім часе этапаванне ў Менске, я думаю, што яна актуальна і для Дар'і, бо яны праходзяць па справе разам і ва ўсіх паперках ад следчага камітэта, якія там накіроўвалі, напрыклад, наконт паручальніцтва, яны заўсёды фігуравалі як крымінальная справа ў дачыненні Бахвалавай і Чульцовай. То бок гэта справа, яны будуць іх, імаверна, судзіць будуць разам, то бок, хутчэй за ўсё, следства скончылася па іх справе разам, і, адпаведна, іх абодвух чакае этапаванне ў Менск у гэтым месяцы. Сыходзячы з таго, што я атрымаў ліст ад Каці, ён быў напісаны 1 студзеня, то бок можна меркаваць, што следства завершылася яшчэ ў снежні. Паводле заканадаўства у пракуратуры матэрыялы справы мусяць знаходзіцца да 15 дзён, то бок, хутчэй за ўсё, да сярэдзіны гэтага месяца яны будуць яшчэ ў прокуратуры, а потым будуць накіроўвацца ў суд, а таму можна так меркаваць, выказаць здагадку, што хутчэй за ўсё або напрыканцы студзеня, або на пачатку лютага нас чакае вось гэты судовы працэс. Ігор, ты адзначыў, што да цябе прыйшоў ліст ад Кацярыны Андрэевай, то ці змянілася сітуацыя з карэспандэнцыяй у турме, ці сталі даходзіць лісты, бо ведаю, што Кацю шмат падтрымлівалі, шмат пісалі і нашыя гледачы, і нашыя калегі таксама. Можна сказаць, што за апошні час сітуацыя з ліставаннем сапраўды палепшылася, бо, як яна напісала ў гэтым лісце, ёй якраз выдалі адразу 5 маіх лістоў снежаньскіх. Гэта больш, чым яна, в прынцыпе, атрымлівала за папярэднія 1,5 месяцы. Ну, яе я атрымаў за апошнія 10 дзён, адразу 3 лісты, гэта таксама больш, чым было за папярэднія 1,5 месяца. То бок, неяк палепшылася сітуацыя менавіта з ліставаннем са сваякамі. А лісты ад незнаёмых людзей, калегаў, вельмі шмат яна атрымывала і раней, і тут, я думаю, што пэўным логікай цэнзару было якраз найбольш пільна адсочваць ліставанне якраз са сваякамі, каб інфармацыя распаўсюджвалася не так актыўна і неяк ўсё ж ствараць пэўную інфармацыйную блакаду. На шчасце, неяк выпраўляецца гэтая сітуацыя ў апошнія пару тыдняў. А як глядае сітуацыя ў цябе? Бо мы ведаем, што цябе таксама пераследавалі і, уласна, прыходзілі, адкрывалі ключом кватэру, у якой ты жыў, і некаторы час ты прыходзіў да сяброў і здымаў кватэру па сотнях. Ці змянілася сітуацыя цяпер? Ці пачуваешся ты больш-менш бяспечна? І ці прытрымліваешся надалей такой тактыкі не пражываць на адным і тым жа месцы жыхарства? Ну, я скажу, што з той кватэры, дзе мы сапраўды пражывалі з Кацярынай апошнія некалькі гадоў, я з'ехаў сапраўды, і, канешне, пэўныя меры бяспекі я захоўваю, дагэтуль хожу з гэтым трывожным чамаданчыкам, як кажуць, дзе рэчы на выпадак, калі ты апынешся ў турме. Так, я сапраўды з ім хожу, і пэўныя меры бяспекі захоўваю. Але трэба сказаць, што ўсё ж пакуль не было сігналу пасля майго вызвалення з Барановича, што да мяне ёсць пэўная цікавасць. Я схадзіў адразу пасля Барановича ў следчы камітэт у якасці сведкі па справе Каці. Тады адмовіўся ад дачы паказанняў і адмовіўся ад дачы падпіскі аб неразгалошванні, але пасля гэтага ніякай зацікаўленасці ва мне не было нейкіх сігналаў, якія б сведчылі пра тое, што вось да мяне мусіць прыйсці. Але я ж разумею, у якой сітуацыі, у якой краіне мы жывем, і
зараз мы живем у ситуации, калі до кожного з нас, до кожного журналиста, в принципе, до кожного іншадумца могут прийти люди у цивільным ці не у цивільным и забрать у турму по нейкім фальсифікаваным абвінавачанні. Таму я думаю, что гэтая пагроза, яна патэнцыйна застаецца для кожного з нас і в тым ліку для мяне. Ігору, паслухай, напэўна, канешне ж, усе гэтай рэпрэсіі супраць журналістаў, незалежных журналістаў Беларусі можна патлумачыць вось гэтай подлай помслівасцю, такім характарам гэтых уладаў, а таксама жаданнем, канешне ж, заткнуць рот, але калі мы гаворым пра сітуацыю сёння ў Беларусі, калі дзейнічаюць і ствараюцца новыя гарызантальныя сувязі, калі ствараюцца ўсё новыя чаты, калі ўсё больш людзей самыя становяцца вось такімі адзінасобнымі медыямі, на тваю думку, наколькі ўвогуле гэта мае сэнс, наколькі гэта эфектыўна сёння чыніць рэпрэсіі супраць журналістаў, наколькі атрымаецца гэткім чынам хаця б часткова заткнуць рот пратэсту і вось вольнаму слову, на твою думку? Я думаю, что с узроўнем сённяшнім развіцця камунікацыяў, тэхналогіяў, канешне, вось гэтай рэпрэсіі супраць журналістаў яны будуць мець наступствы вельмі абмежаваныя. Я думаю, что калі б вось такая тотальная зачыстка распачалася там гадоў 10-15 таму, то можа быў бы нейкі вынік. Сёння з сённяшнім узроўнем развіцця інтэрнэту, з той электаральнай сітуацыяй, якая ёсць у Беларусі, калі абсалютная большасць супраць Лукашэнкі, то нічога змяніць вось гэтымі рэпрэсіямі супраць журналістаў немагчыма. Інфармацыя будзе распаўсюджвацца ўсё роўна, і інфармацыйную бітву рэжым Лукашэнкі ўжо даўно прайграў, і гэта вярнуць назад ніяк немагчыма. Ілья, таксама нядаўна трапіла для журналістаў запіс размовы, якой абмяркоўвалася забойства палітычных апанентаў. Лукашэнкі гучала таксама такая прапанова падкласці выбухоўку журналісту Паўлу Шарамету. Ось, напэўна, ты сам бачыў, чуў гэтую запіс, і як ты думаеш, ці Лукашенко пайшоў бы на забойства журналістаў, вось на такія крокі дзеля свайго, не ведаю, камфорта, дзеля захавання рэжыму? Ну, тое, што ён мог бы пайсці на такія крокі, у меня няма сумневаў. Гэта цалкам укладаецца ў логіку і ў дзеянні рэжыма на працягу чвэрці стагоддзя. Ну, калі у 99-2000 забівалі Захаранку, Ганчара, Красоўскага і Завадскага, то чаму нельга было абмяркоўваць гэта ў 2012 годзе? Што тут дзіўнага? І калі у нас у 2020 годзе фактычна публічна дэкрыміналізуецца забойства іншадумстваў, то бок нават не распачынаюць фармальна нейкай крымінальнай справы, то зноў жа, што тут дзіўнага, калі абмяркоўвалася знішчэнне апанентаў за мяжою у 2012 годзе. Іншая справа, што гэта зусім не значыць, што сапраўды Шарамета забілі беларускія спецслужбы. Ўсё ж паміж гэтай нарадай у КДБ і паміж забойствам журналіста Шарамета прайшло 4 гады, і сітуацыя палітычная таксама змянілася моцна, бо ў 16 годзе Лукашенко знаходзіўся ўжо, он пазбавіўся санкцыяў і знаходзіўся ў добрай, так бы мовіць, палітычнай сітуацыі. Ён быў на коне фактычна. Ён скарыстаўся расійска-украінскім канфліктам, каб выйсці из, ну, прынамсі, часткова выйсці з міжнароднай ізаляцыі і вось стварыць сябе такі імідж міратворца. Я не думаю, што ў гэтай сітуацыі ён бы рызыкаваў такой аперацыі на міжнароднай арэне. Ён тады і нават не разганяў унутры краіны мітынгі, і то бок настолькі ён хацеў спадабацца Захаду. А такая рызыкоўная аперацыя, я сумняюся, што ён пайшоў на гэта менавіта ў 16 годзе. У 12-м сітуацыя была іншая, там была дыпламатычная вайна паміж Захадам і Беларусю. Там была вельмі жорсткая сітуацыя ўнутры краіны, толькі прайшлі вось гэтыя рэпрэсіі 10-11 года, пасля плошчы, пасля маўклівых акцый, і вось таму гэта цалкам укладалася ў логіку тых якраз падзей і таго стану вось думак, які быў у Лукашэнкі ў 2012 годзе.
Ігор, яшчэ такое у мяне да цябе пытанне. Вось мы сёння ўжо згадвалі такую тэму рыхтавання да гарачай вясны, і вось два бакі, можна сказаць, разглядаем. Гэта Лукашенко са сваімі прыслужнікамі, сілавікамі, і таксама другі бок, ну, умоўна назовем яго арганізатары, арганізацыйны бок. А што гаварыць пра простых беларусаў? Ці варта ім да чагосьці і неяк рыхтавацца? Што б ты параіў як чалавек, які непасрэдна сутыкаецца і даследуе і беларускую сітуацыю, і перад гэтым украінскую сітуацыю рэвалюцыйную вельмі так дэталёва? Што б ты параіў, да чаго рыхтавацца? Да прыкладу, медыйная там пісьменнасць, яе падвышаць, нейкія новыя навыкі. Што можна, як можна выкарыстаць гэты час з карысцю для сябе і для краіны? Я думаю, што, безумоўна, трэба пашыраць гарызантальныя і вертыкальныя сувязі ў грамадстве, аб'ядноўвацца, пашыраць гэтую салідарнасць, пашыраць усяляк у грамадстве. Самое галоўнае, што я магу сказаць усім беларусам, это то, што нас, я думаю, чакае ў 2021 годзе вялікія падзеі, вельмі бурныя. Я думаю, што не менш бурныя, чым былі ў 2020 годзе. І вельмі важна разумець, вось фактычна год распачаўся з таго, што Лукашенко пасля сустрэчы са шведам і сам швед казалі, фактычна анансавалі новыя і новыя рэпрэсіі, іх пашырэнне, паглыбленне, фактычна абвешчаная вайна ўжо дваравым маршам. Пра гэта Лукашенко настолькі яго гэта хвалюе, што ён казаў пра гэта ў царкве на Раство. І гэта ўсё, я думаю, выразны сігнал для кожнага беларуса, яны мусяць зразумець. То калі нават скончыцца гэты супраціў у дварах, калі вось яны вырашаць неяк спыніць актыўнасць у дварах, то на гэтым нічога не скончыцца. Тэрор, рэпрэсіі будуць працягвацца. Логіка тэрора, яна ўжо атрымала сваю логіку і сваю паслядоўнасць. Ціск будзе працягвацца, і калі беларусы выб'юць са сваіх двароў, то далей будуць заходзіць у іх ужо кватэры і забіраць іх адтуль. Гэта трэба разумець. Рэпрэсіі, тэрор не скончыцца. Таму трэба аб'ядноўвацца і супраціўляцца. Дзякуй вялікі. З намі на сувязі быў Ігор Ільяш, журналіст, публіцыст і, уласна, муж Кацярыны Андрэевай, журналісткі Белсату, якая цяпер знаходзіцца ў жодзінскай турме паводле крымінальнага абвінавачання. Гаспадарства, не забываемся пра салідарнасць. Пішыце лісты і Каці Андрэевай, і Дашы Чульцовай, і астатнім палітычным закладнікам, па сутнасці, рэжыму Лукашэнкі. Вось у прыватнасці у нас у стрыме перапытваюць, што з Игорем Лосиком, очень переживаем. Мы так само переживаем, ведаем, что блогер, автор телеграм-каналу «Беларусь головного мозга» Игорь Лосик, так само палітвязень, знаходится ў турме и протягивает трымаць уже 3 тыдні голодовку протесту. И, конечно, мы все переживаем, и можно гаспадарства падтрымаць и сем'і палітвязняў. Ну и так само, уласна, палітвязняў, пишите им листы, калі ласка. Ну а пакуль, гаспадарства, мы перанесемся ў Берасце. Там сям'я Шарэнтаў, актывістаў. Пакуль муж быў на суднях, то на жонку завялі крымінальную справу, нібыта за абразу міліцыянта у той момант, калі яна выйшла падчас затрымання міліцыянтам ейнага мужа. Ля ўсе зараз жанчына трапіла зусім па іншым абвінавачванні, і Белсат паразмаўляў з Андрэем Шарэндам, мужам гэтай жанчыны, які цяпер застаўся з 2 дзецьмі адзін. Давайте зірнем. Она знаходится в СІЗА, і умови утримання в СІЗА з одного боку лепші, чим у ВЧУ, але я ведаю Поліну, я чув, як вона поводила себе у ВЧУ, і вона як сапраўдны годны чалавек не признає парадки гэтых установаў. ВЧУ она адмаўлялася выходзіць на праверкі, адмаўлялася падымаць рукі ўгару. ВЧУ ее привезли, наколькі разумею, ўжо ў кайданках. Але ВЧУ яны весь час пагражалі пасадзіць ее ў карцер, але я ведаў, што ў ВЧУ няма карцера, самае горш, што не могуць зрабіць, это пасадзіць самую кепскую камеру. Але ў СІЗА ўжо дзейнічаць іншыя варункі. При тых варунках ёсць пагроза той, што Паліна будзе проста не вылазіць з карцеру,
што супраць яе там будзе рабіцца сапраўдны ціск. Першыя дні, зразумела, быў вельмі моцны стрэс, асабліва ў Стаха, малодшага сына. Ну, ён быў пры гэтым обшуку, калі там в хату валаміліся 10 людзей ў чорных у масках. Натуральна, в першыя дні ён проста вось раніцай і нават сярод ночы мог прыбегаць на маму спальню нашу, клаўся просто на ложак, дзе спала мама, і просто кричала: «Дзе мама?» пытался. Сошкі 4 гады, ўжо не такі малы. Спачатку казала, што мама з'ехала ў краму, але пазней ён уже сам пытался: «Маму, а ці не забралі маму ў турму?» Гэтыя дрэнныя людзі. У старэйшага сына была такая сітуацыя, мой просто шок, што яго забралі яго кампутер. Это гульневы кампутер, які літаральна там некалькі тыдняў таму яму толькі паставілі, толькі ён там усталяваў гульні, толькі усталяваў праграмы, толькі пачаў вучыцца працаваць в фотошопе, тут яго просто выдзернулі дрот, прычым яго забралі так, што просто выдзернулі гэтыя дроты. З монітора просто торчал кавалок дрота, не было лянота, ему часу не было открутить, просто повыдергивали. Мы же хочем будучыні своих сыноў тут, на Беларусі. Хочем, каб адукацыя по-беларуску велася. Хочем свободы. І мы ж шмат высілку, шмат намаганняў паклалі на то, каб Беларусь сапраўды была вольнай. І зараз на некалькі крокаў ад перамогі з'язджаць. Не, мы будем змагацца далей, будем далей адстойваць свае правы. Мы не боимся казаць праўду в вочы ні чыноўнікам, як Паліна заўсёды казала праўду, і чыноўнікам, якія выклікалі яе на нейкія размовы. І міліцыянты не баялася казаць праўду. Таму, натуральна, уладам Берасця, супрацоўнікам спецслужбаў мы стаім як коска ў горле, і супраць нас, першую чаргу супраць нас, при любой нагодзе супраць нас рабіліся нейкія правакацыі і рэпрэсіі. Натуральна, што гэта чарговы крок этой сістэмы, па-перша, каб спужаць людзей, каб паказаць прыклад, што вось мы можам быць і можам ударыць рэпрэсіямі па любому чалавеку. А па-другое, это персанальна помста, персанальна супраць нас, персанальна супраць Паліны, помста за нашу грамадскую пазіцыю. На нечаканы марш таксама выйшлі сёння ў Берасці і ў Віцебску, у Менску далучыліся такія раёны, як Сенніца і Курасоўшчына. Спадарства працягваецца вось такой пратэст у выглядзе лакальных акцый, лакальных маршаў, ну і працягваецца ціск сілавікоў. На гэтым тыдні хіба мы ўсе памятаем раён Новай Баравой, дзе там сілавікі, узброеныя сілавікі ў цывільным папросту хадзілі і ладзілі свае рэйды па дварах і па пад'ездах. Схапілі некалькі чалавек, пры гэтым моцна збілі, пагражалі зброяй. І вось адразу першыя паралелі, асацыяцыі гэта з тым трагічным вечарам, калі па сутнасці да смерці збілі Романа Бандарэнку, нешта падобна адбывалася з Віктарам Марозам, таксама на гэтым тыдні. Ну і спадарства працягваецца таксама вайна лукашыстаў з сімваламі пратэсту. Гэта беларуская рэвалюцыя нарадзіла вельмі шмат такіх сімвалаў, вобразаў, шмат светлых, годных беларусаў выйшлі пратэставаць. І адразу сталі такімі знакавымі асобамі, калі памятаеце Іну Зайцеву, гэта такая невеста бела-чырвона-белая, як яе называлі, дзяўчына, якая выходзіла на акцыі ў вясельнай сукенцы з чырвонай паласой. І затрымлівалі яе таксама, у прыватнасці, за падтрыманне забастоўнікаў прадпрыемства «Горадня Азот». Іна, моя землячка з Горадні. У снежні на 13 сотняў затрымалі ейнага мужа за сцяг дома. Гэта было расцэнена як несанкцыянаваны пікет, такія таксама рэаліі ў Беларусі. І нядаўна Іна з'ехала са сваімі дзецьмі, на жаль, з краіны, была вымушаная з'ехаць, цяпер жыве ў Кіеве, з ёю пагаварыў наш калега Олег Рашатняк. Давайте паглядзім разам гэтую размову з адным з сімвалаў нашага пратэсту. Вы себя показали и проявили как уже некий символ протестного движения здесь, в Украине. БЧБ «Невеста» даже стала неким брендом на протестах возле посольства Республики Беларусь в Киеве. Расскажите, с чего все начиналось? Как родилась такая идея создать вот такую вот невесту и в чем она вообще заключается?
Идея родилась мгновенно, спонтанно и не была рассчитана на какую-то долгосрочную перспективу. В те времена, когда я вышла в платье первый раз, марши были 300-тысячными, они были очень яркими, карнавальными, было достаточно тепло. И одеть белое свадебное платье с красной полосой казалось мне столь же естественным, как любую другую одежду. Увидев по эффекту о том, что это очень нравится всем мне окружающим, я поняла, что так мой протест звучит громче. То есть так вот сидеть буду не зря, если вдруг чего, не обидно. И поэтому я продолжила эту традицию. И чем опаснее становились протесты, в контексте, чем больше последствий несло простой выход на улицу, да, флаг любой, символика, белая лента на руке, за это задерживали, давали сутки, тем больше мне хотелось выходить в платье, потому что это вот про то, что невозможно промолчать. Я считаю, что я имею право носить любую одежду. Это закреплено во всех конституциях мира. И я это право готова отстаивать. А вот это вот платье, вы его достали из своего собственного гардероба? Да, это мое платье. Оно лежало на чердаке, 10 лет ждало своего звездного часа. Оказалось, что свадьба – это не звездный час для свадебного платья. Интересно, а что происходило дальше? Вот в Минске повышался градус напряжения, это понятно. Когда наступил тот момент, когда пришлось платье все-таки свернуть, положить в чемодан и уехать? Ну, во-первых, мое первое платье, в котором я с самого начала было протеста, его у меня изъяли в РУВД Октябрьского района города Гродно. Привет, Гродно. Его изъяли как вещественное доказательство по административному делу, и суд постановил, что оно будет храниться с материалами дела в суде Октябрьского района города Гродно. Ну, абсурдность, то есть дело в том, что я выходила из суда в куртке на голое тело сверху, да, то есть абсурдность того, что у тебя забрали одежду только потому, что она не того цвета, только потому, что ты символ чего-то. Это настолько было для меня абсурдно и нарушало мои права, что я пошла на Куфор и купила новое платье. Вот прямо в эту же неделю. А чем силовики объясняли и какую трактовку вашему правонарушению давали? Мое платье – это и есть одиночный пикет. Вот если я в этом платье, я одиночно пикетирую. Так а как оно, вот в чем оно проявлялось? Если бы вы надели, например, костюм советского космонавта, на котором, например, там белый скафандр и красный флаг, он бы тоже считался бы проявлением если протеста? у нас сейчас в Республике Беларусь Дед Мороза срочно переодели в синие костюмы, то уровень маразма крепчает, все. Была бы, если бы я советским космонавтом, я бы однозначно могла попасть на сутки. Что стало причиной вашего, что называется, можно сказать, побега из Беларуси? Барабанщики. Посадили у нас барабанщиков, уголовную статью им вменяют. Люди, которых я видела на маршах, которые никогда не шли впереди, всегда в гуще, просто которые шли и выдавали ритм. Ну и прямое, я не знаю, предупреждение, прямое предупреждение из милиции. Мне позвонили и просто сказали: вы не успокаивайтесь, значит, меры будут крепчать. Мой муж был на следующий день посажен. И учитывая, что у нас 2 детей, мы вдвоем только можем с мужем за ними присматривать. То есть моя посадка однозначно вылилась бы в то, что моих детей могли бы в какой-то приемник определить, там, при детском каком-нибудь доме, опекунство, еще что-нибудь. Даже на короткий срок, пока там бабушки бы включились или общественность бы включилась, для моего младшего сына это была бы серьезная травматика. Я как мама не могла позволить своему ребенку переживать такой стресс, ему еще нету 3 лет. И мы решили с мужем, что если вдруг его посадят, он мне сам сказал, что ты должна не ждать, пока меня выпустят, срочно собирайся, выезжай, вывози детей, выезжай, чтобы я, сидя там, понимал, что моя семья в безопасности. Что я и сделала. Мужа потом выпустили? Мужа выпустили, дело не стали никакие другие шить. То есть, и так быстро пропустили меня через границу, то ли я бы совсем подумала, что у меня там никто внимания не обращал, если бы не происходило то, что происходило.
Поэтому на данный момент я считаю, что это было единственно правильное решение. Ну, только если кому-то было бы легче, если бы я вдруг сидела в тюрьме, но, насколько я знаю из обратной связи с своими согражданами, от этого легче бы никому не было. Инна, смотрите, вот после прямых предупреждений о том, что будет все плохо, большинство людей на этой планете, я уверен, и в Беларуси в том числе, отказались бы от маршей, от протестных настроений. Может, настроения бы оставались бы, но действий было бы все меньше, что и наблюдается в Беларуси. Что вас стимулировало и не бросить все это дело, и даже после того, как вы переехали в Киев, продолжать заниматься своим делом, держать какой-то контакт, связь с теми людьми, которые остались в Беларуси? Невозможность молчать. Здесь ответ на вопросы, все ли я правильно сделал, нужно ли было лезть в протест, не нужно, нужны ли были мне эти последствия. Все решается одним вопросом. Ты мог бы поступить по-другому, ты мог бы промолчать. И те люди, которых я знаю, активные люди, они на этот вопрос однозначно отвечают нет. Я не могла промолчать и не могу промолчать сейчас. Чем больше я читаю новости, тем громче мне хочется заявлять о том, что я не согласна с тем, что происходит. А ўжо цяпер у нашай студыі з намі на сувязі Владимир Мацкевич, метадолог. Спадару Владимир, вітаем вас. Так, прывітанне. Святы скончыліся. Вось на вашу думку, ці варта чакаць і калі варта чакаць актывізацыя пратэставага руху, ці набудзе, на вашу думку, падтрымання заклікі выйсці на агульны марш? Ну, калі нават заклік такі будзе, то варта, напэўна, падумаць, а дзеля чаго людзі пагадзяцца выйсці. Дзеля чаго сёння выходзяць людзі? Вось як Інна тут казала толькі што у тым сюжэце, які вы паказвалі, бо не магу маўчаць. Так, шмат людзей сёння менавіта такую матывацыю і маюць. Я не магу маўчаць. Але дзеля якой мэты мы выходзім? Калі мы ідзем, вось ланцужок тут паказваецца, як людзі ідуць, куды яны ідуць. Патрэбна мэта, патрэбны канчатковы пункт, куды мы павінны прыйсці, з адметкамі, што мы, якія пункты, якія перашкоды пераадолець і куды прыйсці. Вось тады, калі людзі будуць гэта ведаць, можа быць новы масавы ўздым. А калі проста хадзіць ад забора і да абеда, ці з аднаго месца на другое, ці там наварочваць колы па дварах, то рана ці позна гэта ўсё сціхне. Спадар Владимир, вы гаворыце пра патрэбу канкрэтнага плану рэвалюцыі, ці так разумею? Ну, так, я кажу пра патрэбу сучаснага плану, сучаснай праграмы, якую ўжо досыць даўно у палітычным, у бізнес-дзейнасці называюць дарожнаю мапаю. То бок мы павінны пазначыць канчатковае месца, канчатковы пункт, куды павінны прыйсці. Ну, а паколькі шлях доўгі, і мы ўсе гэта ведаем, то павінны быць пазначаныя прамежкавыя мэты, куды мы патрапляем, калі вось сёння выйшлі і ідзем. Куды мы прыйдзем праз месяц, праз 3 месяцы. Ну і канчаткова, калі мы прыйдзем да перамогі і пераўтварэння краіны. А ці можа быць вось такой прамежкавай мэты план, агучаны народным антыкрызісным кіраваннем і ініцыятывай «Честныя людзі» па зрыве усебеларускага народнага сходу? Вось сярод іншых там анансавалася ўнясенне прозвішча ў адзіную кнігу рэгістрацыі злачынстваў тых, хто дэлегатаў, хто бярэ ўдзел, так, заахвочваць не прымаць удзел, таксама магчыма даведвацца пра закулісныя абмеркаванні, каб гэта не сталася неспадзянкай падчас самога сходу. Вось як вы ацэньваеце такія захады, ці дзейныя, ці эфектыўныя?
Ну, бачыце, тут кожны пункт, які вы пазначылі, трэба асобна разглядаць. Пра трыбунал і вось заклік да там адказнасці за ўдзел і зрыў гэтага сходу і альтэрнатыўны сход. Тут ёсць шэраг прапановаў, і нам трэба было спыніцца на адной. А мы спазняемся і уже спазніліся. Вы глядзіце, ініцыятыва «Сход народных прадстаўнікоў», якую, ну, здаецца, падтрымалі Координацыйная рада і часткова нацыянальнае антыкрызіснае кіраванне з латушкай. Ну і адначасова з гэтым Цепкало высоўвае сваю нейкую прапанову. Калі ёсць некалькі прапановаў, некалькі вось такіх мэтаў пазначаны, да, якім чынам мы павінны рэагаваць на гэтае махлярства Лукашенка з яго сходам, то ну, у людзей паўстае пэўнае непаразуменне. А што мы павінны рабіць і які з сродкаў вядзе да нашай мэты. Таму, ведаеце, зараз усе прэтэнзіі павінны быць накіраваныя на наш палітычны цэнтр. Пакуль будзе ось так марудна там вырашацца, як нам рэагаваць на тое ці іншае, вось пра народны сход, усе беларускі гэты народны сход, нібыта лукашэнкаўскі, было вядома досыць даўно. Яшчэ там з кастрычніка ці з лістапада, прынамсі, пачаліся размовы пра гэта. Напрыканцы снежня толькі была пазначаная дата правядзення гэтага сходу, але мы павінны былі падрыхтавацца да яго. А калі толькі ў студзені зараз абвешчаны сход, і прычым не вельмі выразны, не вельмі патлумачана людзям, я вось сустракаўся 4 разы з рознымі мясцовымі суполкамі апошнімі днямі, і ўсім прыходзіцца тлумачыць, як это трэба разумець. Я і сам не до конца разумею, чаму менавіта такая платформа была створаная. Ну, прыходзіцца гэта тлумачыць і самому неяк прызвычаецца да гэтага. Бо моя прапанова была трохі іншая, але паколькі яна не выконваецца, то я ўжо падтрымоўваю гэту. Ну, і яна патрабуе тлумачэння. Калі мяне не патлумачылі, то як я магу тлумачыць іншым людзям? І я казаў арганізатарам, што вам патрэбен зараз хуткі піар, каб выкарыстаць гэту нагоду, каб людзі разумелі, навошта гэта, і як ставіцца да іншай другаснай ініцыятывы Цепкало з яго сходам. Так што тут, ведаеце, шмат недарэчнасцяў, якія сыходзяць менавіта з палітычнага цэнтру. Спадар Владимир, вось наконт недарэчнасцяў і ад каго якая ініцыятыва ідзе. Паслухайце, вось я калі разважаю пра сітуацыю, якая ў Беларусі і гэтай ініцыятывы, то мне здаецца, што велізарная памылка, ну скажем так, боку пратэстоўцаў у тым, што гэты бок страчвае ініцыятыву. Па сутнасці, вось нават гаворачы пра супрацьдзеянне народнаму сходу, абвешчанаму Лукашэнкам, мы говорим про реакцию на тое, што сказаў Лукашенко. І гэта, мне асабіста нагадвае сітуацыю, якая была ўсе гэтыя гады да рэвалюцыі. Лукашенко штосьці гаварыў, на гэта рэагавалі. Ці не з'яўляецца гэта такой вялікай небяспекай, што Лукашенко захапіў ініцыятыву і далей ён куды хоча можа скіраваць гэты і пратэсты, ўсю актыўнасць. Ці не варта ламаць гэты рэжым і дыктаваць урэшце павестку пратэсную, інфармацыйную самім гэтаму боку пратэстоўцаў, а не рэагаваць на павестку, якую задае Лукашенко. Ну так, Валер, мяне это клапоціць уже больш за год, пачынаючы з 19-го года, калі там пачаліся гэтыя захады на аншлюз з гэтымі прапановамі там дорожных мапаў, улічваючы 31-ю там гэтую мапу. Я кажу, мы не можам рэагаваць толькі на тое, што гаворыць і прадпрымае Лукашенко. Нам патрэбна перахапіць ініцыятыву, і вось мы часткова мелі такія некалькі момантаў за апошнія 2 гады, калі мы валодалі ініцыятывай. Але это трымаць трэба заўсёды. І з аднаго боку. З другога боку, ведаеце, не рэагаваць
зусім на ну, вельмі важныя нейкія рэчы, якія рэжым робіць, мы таксама не можам. Патрэбен адэкватны суразмерны адказ на гэтыя захады. Ну, вось тое, што вы кажаце, гэта, напэўна, адна з самых галоўных хібаў падыходу ну, нашых палітыкаў да нашай рэвалюцыі. Так, калі мы не валодаем ініцыятываю, а сядзім толькі ў абароне, у нас няма надзеі, там, спадзявання на перамогу. На перамогу можна спадзявацца толькі тады, калі мы рыхтуем наступ. Перахопліваем ініцыятыву, вымушаем улады рэагаваць на нашу ініцыятыву, каб яны былі да гэтага не падрыхтаваныя, пачалі рабіць памылкі. Ну і нам трэба кемлівая аналітыка патрэбна, каб мы маглі гэтымі памылкамі карыстацца. Рэжым робіць памылкі, але мы імі не карыстаемся. А ці можна сказаць, дадаць, можа, да яшчэ адной памылкі тое, што цяперашнія альтэрнатыўныя палітыкі Лукашэнку, яны таксама па сутнасці раз'яднаныя і не так добра каардынуюць свае дзеянні. Мы бачым шмат праектаў, якія ўзнікаюць паралельна. То бок не толькі рэакцыя на слова Лукашэнкі, а вось і тая старая праблема, што апазіцыя не можа аб'яднацца. Ці заўважаеце вы такое, і калі так, то чаму так адбываецца, на вашу думку? Ну так, вы таксама маеце рацыю, я пра гэта таксама кажу звычайна. Ведаеце, наколькі я разумею, то Вільня, Варшава і Мінск знаходзяцца ў вельмі шчыльных стасунках паміж сабой. І на нацыянальнае антыкрызіснае кіраванне, і каардынацыйная рада, і клуб Святланы Ціханаўскай у Вільні, усе яны кантактуюць адзін з адным. Але гэтыя кантакты, гэтыя размовы не вядуць да станоўчага выніку таму, што ў іх няма адзінай дарожнай мапы, адзінага плану, на які яны маглі парыентавацца, таму кожны цягне ў свой бок. А калі б была прынятая такая дарожная мапа, то яны б уже вымералі, ну, ці там свае разыходжанні праверялі б і ўзгаднялі ў адпаведнасці з гэтай агульнай дарожнай мапай. І іншае, ведаеце, я тут таксама тлумачыў і Латушку, і людзям з Вільні, што ёсць вакансія, вялізная вакансія і пустое месца ў палітычным цэнтры. Гэта вакансія ідэолага. У беларускай рэвалюцыі па-ранейшаму няма ідэалогіі станоўчай. Мы ведаем, супраць чаго мы, і гэта дакладна можа агучыць кожны пратэстовец. Вось хто б тут спіной не стаяў на гэтым выяве зараз, на гэтым маршы, павярніце любога да камеры, і ён скажа, супраць чаго мы. А вось калі пачнеце пытацца, за што мы, ну тут пачнецца такі інфармацыйны шум, столькі меркаванняў, што проста разабрацца з гэтым цалкам немагчыма. Трэба прапанаваць адзіную ідэалогію супраціву і пабудовы той дзяржавы, якую мы хочам бачыць у выніку перамогі. І гэта не рэформы там асобныя, не нейкія там прапрацоўкі іншых артыкулаў Канстытуцыі і так далей. Гэта павінна быць менавіта ідэалагічная, добра апісаная, добра сфармуляваная ідэалогія нашай рэвалюцыі. А калі мы нават не разумеем, а што адбываецца? Ведаеце, шмат можна пачуць, што у нас буржуазная рэвалюцыя. Ну перастаньце, ну якая буржуазная рэвалюцыя? Буржуі і пралетарыі гэта ўжо 100-гадовай даўніны катэгорыі. Ніякіх буржуяў, пралетарыяў у 21 стагоддзі няма. Гэта зусім іншая рэвалюцыя. Гэта рэвалюцыя ладу жыцця. Гэта рэвалюцыя сумленных людзей, якія хочуць жыць так, як яны хочуць, а не так, як ім загадваюць. Гэта зусім іншая сацыяльная сітуацыя. І ўсё гэта трэба тлумачыць. І нашыя палітыкі і лідары павінны разумець таксама гэту ідэалогію і распаўсюджваць яе сярод тых людзей, якія штодня, штонядзелю ходзяць на маршы, ходзяць, не спыняюцца. Ну, хоць ужо меней, чым раней, бо губляецца нейкая энергетыка. Але ж тым не менш. Паглядзіце, якія упартыя нашыя людзі. Упартыя ў добрым сэнсе гэтага слова, да? Але яны ж ідуць супраць, ідуць пратэставаць, ідуць назіраючы адзін за адным, якія мы неверагодныя.
А куды ідуць? Спадар Владимир, ну вось уласна каментар з нашага стрім-чату якраз можа пра гэта. Нема ніякага цэнтра, это вось голас ад, я так разумею, проста ад народу. Ёсць вораг, ён вусаты, толькі аб'яднацца і біць ворага разам. Спадар Владимир, дзякую вялікі вам за размову. Таксама за пытанні стратэгічныя, якія вы ставіце. Таксама іх трэба ставіць, нікуды ад іх не падзенешся. Дзякую вялікі вам. Владимир Мацкевич, метадолог, адзін з тых людзей, хто думае беларускую рэвалюцыю, з намі на відэасувязі. І магчымы ідэолог рэвалюцыі. І нават так. Дзякую яшчэ раз. Вялікі Владимир Мацкевич быў разам з намі. Ну і спадарства, адразу уласна слова перадамо тым, хто непасрэдна вось ходзіць на вуліцы, бо каб спыніць вось гэтыя магчымыя спрэчкі пра тое, там хто на канапе, хто там за мяжой, хто яшчэ ідзе. Уласна, зварот для ўсіх, каму не ўсё роўна, што адбываецца ў Беларусі. Жыхары Дзяржынскую звярнуліся да сваіх суайчыннікаў, то бок да ўсіх нас. Давайте і паслухаем гэты зварот. Страна для жизни, для кайфа даже. Но почему здесь все больше фальши? Но почему здесь все больше грязи? И рыл все больше пролазят в князи. Нам обещают, что будет лучше, но обещания закроют тучи. Фальшивых денег фальшивые сказки, от всемогущих фальшивые ласки. Страна для жизни? Какой, скажите? Когда от мыслей дурных дрожите, когда с экрана вещают много, а обернешься все так убого. И мы не люди, а быдло, стадо. Кому ж об этом подумать надо? Смотрю на руки, а там копыта. И фраза эта давно избита. А в отражении чуть-чуть застыло. Наверное, вскоре там будет рыло. И по-другому взгляну на уши, коль буду правду подолгу слушать. Страна для жизни — бредовый слоган, которым люди грешат пред Богом. Глаза протрите, в угаре люди. И нас, ребята, никто не будет. Мы словно зомби, ведомые стаи. Все ждем, что этот туман растает. Да коли ж будем под той завесой, очнитесь, люди, ахситесь, бесы! Расправьте плечи, утрите сопли, давайте голосом сменим вопли. Дверь отворите самосознанию. У белорусов ведь есть призвание. Под Белой Русью ходили деды и с честью ждали своей победы. Хочу подкрэсліць, што я чаму прыйшоў у гэтае месца, бо літаральна перад выхадам убачыў ролик танцаў. Зараз у топе у нас модная форма пратэсту, калі людзі ходзяць, хлопцы, дзяўчаты ў чырвона-белых адзеннях. І вось я літаральна убачыў, менавіта на гэтым месцы наш заводскі раён таксама адтанчыў. То есть уже адпрацаваў, і нават мне піша кума з Бельгіі, яны ўжо збіраюцца, так сказать, міжнародныя ўжо танцы там устраиваць. Такая вось форма пратэста, і зараз пратэст мяняе форму, ён перамяшаецца ў двары. Зараз вось я літаральна праз 2 гадзіны еду асвятляць дваровы марш. Конечно, пра лакацыю не магу паведаміць, бо гэта сакрэт. Ствараюцца ў інтэрнэце групы, куды не кожны апускаюць, каб не трапілі туды правакатары или міліцыянеры. І людзі дамаўляюцца, і акцыі стали адбывацца не толькі ў нядзелю. Тому Беларусь прывыкла летом, восенню, калі нядзельныя акцыі. Акцыя можа адбыцца ў любы час, у любы дзень, у суботу, у будні дзень, увечары, рана раніцай, у цемры, у тумане. Вось быў некалькі дзён у Менску туман, калі міліцыя больш далей свайго носа не бачыць. І таму зараз ён перайшоў пратэст у такую форму народных, с узмацненнем ролі мясцовых камітэтаў, вот этого самого кіравання, которое, дзякуючы, можна сказаць, Лукашэнке, стало таким моцным апошнім часам. Люди прызнаёміліся адзін з адным. Мы урэшце даведаліся, хто нашы суседзі, чым яны займаюцца, размаўляць сталі адно з адным. І людзі альбо дамаўляюцца так з вусна ў вусны, калі яны выходзяць на акцыю, альбо пішацца ў некаторых закрытых групах в інтэрнэце, калі будзе наступная акцыя. Ніхто толком не ведае,
і гэта інфармацыя не распаўсюджваецца з тым, каб пазбегнуць арыштаў, прыезду АМАПу, тому што АМАП, міліцыя вельмі добра адсочвае всю публічную інфармацыю і твары людзей. Напрыклад, я спрабаваў рабіць апытанку падчас аднаго з маршаў, і людзі асцярожна вельмі да гэтага ставяцца, яны кажуць, што былі ўжо ў іх знаёмых праблемы, адсочваюць твары, высвятляюць асобы і потым пераследуюць гэтых людзей. Это штрафы, суткі і так далей. Таму Беларусь стала, вот я, дарэчы, знаходжуся на партызанскім праспекце нашым, это вот слово тут про только у беларусаў няма зброі, а ёсць жаданне і воля да свабоды. Алесь, уласна хацеў адрэагаваць на некаторыя словы, можна сказаць, триггеры вось у тваім каментары, партызаны, страх, зброя. У інтэрнэце раз-пораз, у тым ліку у нас у стрым-чаце на Ютубе, ёсць людзі, якія заклікаюць да больш радыкальных дзеянняў, маўляў, ну што вашы там стужачкі, паходы, снегавікі, трэба там штосьці радыкальна. Ну гэта мы бачым такія заклікі ў інтэрнэце, а вось ты размаўляеш непасрэдна з людзьмі, якія пратэстуюць, як пратэстуюць, ну, гаворка пра мірныя пратэсты. Як гэтыя людзі ставяцца да вось такіх заклікаў з інтэрнэту да больш радыкальных дзеянняў? Ну, я лічу, што думак тут розных шмат, і стаўленні, нават я сам часта думаю, што там варта было летам браць рэзідэнцыях і так далей. Тут цяжка гаварыць нешта ў некім умоўным склоне, казаць, але відавочна, што ўлады гэтага і хочуць. Яны хочуць гвалту, яны хочуць агрэсіі з боку пратэстоўшчыкаў, з тым, каб запусціць яшчэ большую машыну рэпрэсію. Таму цяжка разважаць, але у любым выпадку краіна ўжо змянілася. Яна змянілася без... Назад уже шляху няма. І памяняліся людзі. І тут справа не толькі ў Лукашэнка, не толькі ва ўладзе, а то, што сёння сапраўды гэта ўлада стала нелегітымнай. Сёння ніхто не гаворыць пра Лукашэнка уже как прэзідэнт. Як його толькі не называюць. Тыраны, дыктатары, дзед. Але все разумеют, что царь не настоящий. И краина просто, ну, она выбрала такую форму протеста. И я размовлял так само с своим коллегам казахским в Брюсселе. И он говорит, ну, белорусы мирные люди, белорусы, это наши натуры. Мы не привыкли, вот, все памятаете, это летние здымки, когда люди здымают абуток, обстать на лавочку. Это вот наша такая вот душа, наша такая вот такая сутнасць, і з гэтым нічого не зробіш. І мы выбралі такой шлях супраціву. Але гэта у любым выпадку гэта заўважана ў свеце. Бо такіх доўгіх пратэстаў, напэўна, нігде не было, такіх масавых. Апошнім часам... Алесь, хацеў яшчэ працягнуць твою метафору, вось мне прыйшло зараз у галаву. Усе пабачылі не толькі, што цар не настоящий, а бачна нават за амапаўскімі шчытамі і балаклавамі, што гэты псеўдацар яшчэ і голы. Дзякуй вялікі табе за сённяшнюю працу, а таксама вось за гэты пазітыўны, я не ведаю, як гэта назваць, пасыл для нас. Я люблю Беларусь. Дзякуй вялікі табе за гэта. І, канешне ж, гэта самае галоўнае, што ўсіх нас яднае і ўвогуле штурхае да нейкіх дзеянняў. Дзякуй вялікі. Алесь Сіліч, наш пазітыўны беларускі калега, быў з намі на відэасувязі з Менску, няскоранага з Менску. Ну, а ў студыі для вас працавалі мы, Юлія Лабанова, я Валер Руселік. І напрыканцы у Юлі для вас ёсць яшчэ і падаруначак. Ну, канечне, але перад падарункам коротка падсумуем усе акцыі, якія адбыліся сёння па Беларусі. Магчыма, не ўсе, але тыя, пра якія мы ведаем. Гэта камвольны камбінат, заводскі раён, Ангарскае ўручча, Каменная Горка, Сеніца, Курасоўшчына, Лебедзіны, Ленінскі раён, пасёлак Ждановіча, таксама ў Віцебску, у Фаніполі, у Магілёве, у Новополацку, у Маладзечні выходзілі людзі. Баюся штосьці згубіць з гэтага пераліку і з гэтага спісу. Ну, гаспадарства, не гледзячы на тое, што святы скончыліся, святочны настрой яшчэ і ёсць. І вось жыхары аднаго з менскіх раёнаў віншуюць вас, нашыя гледачы, і ўсіх беларусаў з калядамі і Новым годам. І дораць ім свой пазітыўны зарад энергіі. Музычны падарунак уже цяпер вашай увагі. І до зустрічі. This year, 70 years, I've given to someone.
Last Christmas, I gave you my heart. The very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special, special. I love you, I meant it. Now I know what a fool I've been. Kissing you now, I know you feel me again. Last Christmas, I gave you my heart. The very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Place on the love, it's far and small, but then cover, she's now I feel the real love, you'll never fool me again. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, it's very hard to miss, I'll give it to someone special, special.